Вітаю! Вітаю на аўторкавым стрыме. Сёння планавалася Андрамеда, Mass Effect Andromeda, але штосьці пайшло не так. Калі коротка, Mass Effect Andromeda па тэхнічнай прычыне не атрымалася запусціць. Я яе вярнуў у спіс галасавання. Яна павінна быць зараз назад на тым жа самым месцы, дзе была. Я зараз яшчэ пагляджу, упэўнюся, што яно сапраўды так. Літаральна зараз у апошні момант пераключаў усё на Pacific Drive, бо тады бы увогуле нічога няма. Дайце-ка пагляджу. Зараз распавяду трошкі пра Андрамеду. Так, Андрамеда ўсё яшчэ на 5-м месцы, вярнуў яе назад, бо з ёй праблемы тэхнічныя. Пачынаем і паедзем, будзем пакраху рамантаваць машыну, буду расказваць, што з Андрамедай. Андрамеда планавалася, яна перамагла у пятніцу. У пятніцу на рулетцы, ёй выпала перамога. На жаль, тэхнічна з ёй нейкая праблема. Яна запускаецца ўсё цудоўна, яна не такая старая гульня, там 18-го года, 17-го максімум. І некай праблемы я шчыра не чакаў, але чамусьці захоп нулявы. То бок гук захопліваецца, відарыса няма. Вось, у мяне ёсць думкі, чаму так. Я бы адклаў гэта, я таму я вярнуў, я думаю, што я яшчэ не дакруціў, не даклупаў яе, і можна будзе паспрабаваць яшчэ раз. Вось, але, на жаль, я не паспяваў бы, з гэтым стрымом. Таму давайце адкладзем яе пакуль, на потым мы яе пагуляем, калі атрымаецца. Вось, я спадзяюся, што гэта не нейкая агульная праблема. Так, давайце гук яшчэ у гульне трошкі збалансую. Потому что я под Андромеду спробовал зрабіць. Трошки цішэй. Ось так. Добра тады. Сёння будзем тады катацца, раз так атрымалася. Я чаго-чаго гэтага не чакаў. Я чакаў такога ад старых гулін, але не ад альбо ад індзі гульні нейкай, але не ад вялікай гульні, ад вялікай студыі. Ось, гэта зусім нечакана было. Ну і ладно. Вітаю, Рэграну. У нас наша машина близка да... Мы пакрыху збіраем неабходныя рэсурсы, каб палепшыць рухавік. У нас засталося зусім няшмат, але патрабуе яшчэ, можа, 1-2 заезды наўмысна толькі за адным тыпам рэсурсаў. І тады яно у нас ёсць. Вось, без гэтага у нас трэба бы асцярожна выкарыстоўваць газавыя цыліндры, а астатняга у нас хапае. Так-то, у прынцыпе, і добра. Мы пакрыху свінец збіраем, яго у нас таксама пэўная колькасць набралася. Мы можам нават сабе дазволіць паставіць нейкія дзверы, напрыклад, супраць радыяцыі палепшаныя. Я думаю, яшчэ ці добрая гэта думка, а яны ў любым выпадку будуць лепей за астальныя. У нас ёсць параметры, яны паказваюцца дзесьці. Вось, больш здароўя і супраціў яшчэ радыяцыі. Шмурана. Панелі. Панелі, дарэчы, я думаў, што мне падавалася, што арміраваная панель будзе бараніць трошкі ад радыяцыі, але не насамрэч. Ад радыяцыі яна не бароніць. Толькі больш здароўя. Давайте тады наступнае. Мы можам сабе свінцовыя гэты дазволіць, яны ні халеры для нас уже не праблема. Я толькі сабе яшчэ пагляджу касцюмчык, прыгляджу. Могу я полепшить. Так, костюмчик перший приоритет. Давайте костюм свой полепшим. Меньше радиации будем атрымліваць. Резист радиации 40%. Аж мурыть. Ось. І можна на третьем узроўні, яно нават дазваляе увогуле заблакаваць, калі радыяцыя менш за 2,5 тысячы зівертаў гэтых, то мы полностью яе блакуем, і мы нават не толькі резист, а просто слабую радыяцыю мы ігнаруем. Гарэлкай батон патрэбны. Так. Я гэта ў адной гульне бачыў. Там гэта працавала. А гульні не хлусяць. Разумееце? Што мы можам? У нас недахоп плазмы, калі што. У нас, зараз я гляджу, у нас яе мала, а мы ўжо пачалі пераходзіць у этап, калі мы будзем рабіць розныя плазменныя штукі, і нам гэта спатрэбіцца. Так. Тады мы будем выезд рабіць, зараз распалнуем сабе, што нам патрэбна. Вітаю, Nine Ravens, вітаю. Circuitboard. Што это такое? Давайте паляпшэнне сабе для станцыі. У нас сёння планавалася Андромеда, і
яна сарвалася, таму што чамусьці гульня захоп не жадае рабіць. Літаральна перад самым стрымом. Я шчыра, я нават не думаў, я іншыя гульні правяраю, звычайна, а вось Андрамеду я такі, ну, навошта? Ну, устарываў, да і проста захоп зрабіць, да і паехалі. Апынулася не, яна раптоўна такая, не, я не буду табе ні халеры паказваць, у цябе чорны экран будзе. І ўсё, і я такой падставы не чакаў, я хуценька давай ўсё, запускаць гэта самае Pacific Drive у апошні момант. Не тое, што ты чакаеш. Так, я падышоў сюды спецыяльна для таго, каб зрабіць электронную панельку. Электронная панелька. Вось яна. Ёсць. Можа варта некалькі зрабіць, каб не бегаць, калі патрэбіцца яшчэ. А, і дзве, не, пачакайце, не вось гэта. Вось гэта мне патрэбна. Так, гэтага ўсяго ў нас да халеры. Блин, металл у нас уже 479, нам яго... Трэба яго пазбаўляцца хутка будзе. Так, это у нас паляпшэнне для таго, каб запампоўваць хутчэй паліва ў машыну. Просто так, ну, просто вось прыемная паляпшалка. Ну, окей. Я думаў, што яна будзе нейкая як больш новая, яна больш разабраная, наадварот. Опа, не халер, собі ти заливаєш. Мне гэта здаралася толькі аднойчы, Пенумбра показала чорны экран, непрыемная халера. Так, і звычайна чакаеш ад старых гулін, звычайна, прыкладна мае чаканні, што не захоплівацца дрэнна будзе. Гэта першыя 3D гульні на сваіх рухавіках, альбо непапулярных рухавіках, на якіх там 2-3 гульні зроблены і ўсё. Вось яны з захопам могуць гуляцца. 2D-шныя у асноўным усе у эмулятарах альбо чымсьці абгорнуты, і там, звычайна, праблемы няма. Ёсць яшчэ одно паляпшэнне. Давайте рабіць вось гэтай паляпшалкай. Яны проста для паляпшэння жыцця, літаральна. Так, яшчэ одну панельку тут гэтую зрабіць. Гэта вельмі дзіўна. Не чакаеш такога ад гульні 18-го года. Можа быць. Магчыма, я ведаю, чым праблема, насамрэч. Магчыма, гэта праблема, насамрэч, не ў самой гульне, а з-за таго, што я выкарыстаў версію, знойдзеную ў інтэрнэце дзесьці, вось, на розных сайтах, і ў гэтым праблема. Гэта другая гульня, па-моему, якую я пірачыў. Просто мне было шкада 190 злотых, 180 злотых, ну, то бок, колькі? 40-50 доляраў аддаваць за гульню, якую мы хутчэй усё пагуляем адзін стрым. Ну, можа... Не, я не ведаю, на што, калі б вы пачалі галасаваць, я бы, можа, і набыў яе. Просто шкада столькі. І скідонаў нідзе няма. Ну, ось, таму... Можа быць, рэальна, праблема проста ў гэтым і не ў чым іншым. Трэба проста арыгінал нармальна запускаць. Маглі пагуляць у гоблінцаў. На жаль, я здаваўся з Андрамедай у апошнія хвіліны, літаральна. Ну, то бок, за хвіліну да стрыма, і бліжэй для запуска была Pacific Drive. Таму Pacific Drive мы зараз гуляем. Ось, яна правераная, я дакладна ведаю, што яна працуе, і праблемаў з яе ніякіх няма. Плюс яшчэ мы ў кантэксце не забыліся, што тут адбываецца. Так, ну, блін, з гоблінцамі мы, в прынцыпе, таксама памятаем, мы там калапаемся пад вадою. Так. Локер полепшаны. О, локер для запчастак. Давайте яго яшчэ возьмем. Реально зараз просто для паляпшэнні для жыцця, ведаеце, такія. Якія зусім не абавязковыя, але кайф. Дзе яны там? Вось гэта, по-моему. Так, вось тут. Хоць ресурсы на штосьці... Трэба на знижках браць усе гульні са спісу на усякі выпадак. Блін, я так абанкручуся, вы што? Яно хаця бы зараз расцягнута ў часе ўсё. Я хаця бы хоць неяк можна жыць. Так, пачакайце-ка, гэта Parts Locker, так? Гэта якраз такія запчасткі, якія ў нас... Давайте сюда. То бок запчасткі ад машыны, якія мы не выкарыстоўваем. Нам вострай неабходнасці у гэтым няма. Ну, шчыра, не вельмі. Это ж, блин, пачкамат. Это, блин, пачкамат. Ё-моё. Это ж импост привез нам пачкамат. Ё-моё.
Добра. Ні халеры ён габарытны. Можна панапіхваць. Ну ладно. Так, у нас ёсць запчасткі. У нас былі запчасткі, якія мы... Насамрэч, у нас ўжо ёсць такі невялічкі яшчычак. Вось гэтая, напрыклад. Вось, сайт storage. Кладзем вось сюды. Не-не, цябе вось сюды. Оп. Вось выйдзе новы стыкс. О, блин, чакаю. Я, дарэчы, не паглядзеў там... у гэтым годзе яна было напісана. Так. Так, вось гэта... Давайте сюды запіхнем. Ага. Добра, то бок гэта не лічыцца car equipment, не частка машыны. Таму гэта пакласці нельга. Добра, у мяне дзесьці яшчэ. Мне падаецца, запчасткі былі. Вось просто запчасткі ляжалі. Не. Падаецца, я ўсё пераклаў, альбо выкарыстоўваю зараз актыўна. Добра. Тут усё разрэгенеравала. Глядзім. Дзвяры. У нас ёсць дзверы, якія патрабуюць замены? Насамрэч, не. Не вельмі. Так, это стальныя дзверы. Яны не толькі патрабуюць. Там ёсць трошки пашкоджанняў і разбітае шкло трошки, і оно патрэснула. Давайте яго пакладзем. І яшчэ вось гэта, по-моему. Так, вось гэтая замену таксама зробім. Яны, дарэчы, ўсё ж таки нават... Спачатку яны рамантуюць дэталі. То бок, ну, дэталь можа адрэгенераваць, я так разумею, а потым яна яшчэ і розныя пашкоджанні свае пачынае прыбіраць. Просто, ну, гэта займае пэўны час. У ідэале рэгенератор сабе павялічыць яшчэ. Бо мы маглі бы больш запчастак туды пакласці. Дарэчы, я кажу, але не гляджу. Рэгенератор. Ты ёсць? Это ўсё паляпшэнне. Вось ён, паляпшаны матэрыяль генератора. Нам патрэбна больш балотных яек гэтых. Ну добра. Далей пойдзем. Лімчіп можна зрабіць. О, блин, у нас же есть гэтая corrupted энергія. Тэрмальны вакуум. Олімпіум торч. Блин, у усяго бы лепей на самом... не, у нас олімпіума гэтага элемента няма. Магнітны молот. Давайте яго. Як мы вызначылі паляпшаць прадметы, якія здабываюць нам рэсурсы, яны больш іх дае. Это значыць, што я менш займаюся геймплеем, які мне не вельмі падабаецца. Вось, і гэта літаральна кайфуе. Лім-магніт нам патрэбны, на жаль, у нас такога няма. Ну тады атрымліваецца і ўсё. Мы на гэтым як бы скончваем. Так, яшчэ раз. Плазма-скрэпер. У нас плазма не хапае. Магнітны хаммер, нам патрэбны магніты лімаўскі, якія у нас увогуле яшчэ не сустракаліся ні разу. Для ремонта. О, ремонт на гэтую гарэлку можна. І куды яе? У нас такая одна ёсць. Усё добра. Забіраем ось гэтае смецце, ўсё. Так. Ой. Зачыняйся. Праверым машыну, як у яе справы. Ну, в прынцыпе, ці ёсць пашкоджанні нейкія. І будзем ужо ехаць далей. Так. Выведем болотных птушек. А там яйки нейкія іншапланетянскія, я скажу шчыра. Я бы не думал, что яны реальные птушки. Там докладно не птушки, хутчэй нейкія гігантскія жабы. Крапухи. Не ведаю. Хтосьці падобны з яйкамі. Блин, гэтыя...
Трэба на іх таксама паляпшэнне знайсці, бо яны нават яны пачынаюць скончвацца. Так, усё, я ўсё забраў. Не халеры, нават і блізка не забраў. Давайте вось з гэтым разбяромся спачатку. О, дарэчы, ты ж у нас упакоўшчык. Новы. Ты яшчэ палепшыў, так? Палепшыў. Опа. Ён аўтаматам упакаваў усё смецце, якое на падлозе ляжала. Цудоўна. Ну, так. Пераклалі і, ў прынцыпе, няблага выглядае. Трэба часцей гэтым карыстацца. Яшчэ лепш. Захопім свет за арміяй іншапланетных храпухаў. Так, можна. Мне падабаецца. Так, мне гадаецца, у нас трошки тут патрэбна парадак навесці. Ось так зробім. У нас остальных панелей ўжо пачынае набірацца шмат. У прынцыпе, увогуле выглядае, што мне патрэбна па краху і неяк альбо пашыраць, ну, патрэбна менш збіраць пачаць. Карацей, я просто збіраю, калі пачынаю, я збіраю не абіраю. То бок валяецца на падлозе ўжо пасля таго, як я запіхнуў усё сабе, так, заблукаў. Я возьму, разбяру машыну сабе і потым пачынаю просто ўсё гэта пыласосіць і забіраць з сабой, ўжо там не разбіраючыся, на базе потым разбяруся. Можа, трэба ўжо быць больш аборлівым. Абіраць толькі тое, што мне рэальна патрэбна. Ну, у прынцыпе... Блин, хочацца проста яшчэ ресурсаў выкарыстаць. Хочаш на штосьці. Ведаеце, проста на штосьці. Ліхтары. Это вось мы святло палепшылі. Стабільная энергія. Давайте ліхтарык. Абаронены ад электрычнасці. Паглядзім, колькі ён. Изоляваны. Во. Патрабуе плазмы. Блин. Ну. З іншага боку. Ён свеціць літаральна так же сама. Просто блакуе ад электрычнасці. Плазма нам у любым выпадку патрэбна, будзем збіраць яе. Давайте. Хаця бы абарона ад электрычнасці. Это ліхтарык. Оп. Як радны устаў. Ось. Раз уж з Андрамедай не атрымалася, то будзем... Я спрабую пагуляць пазней, калі, ну, прыдумаю нешта. Так, гэта асноўная панель амаль развалілася. Ну, то бок, капот наш. Як я шчаслівы, што у нас ёсць проста некалькі тыпаў розных прадметаў, і нам не патрэбна кожны раз нешта выдумваць. Мне падаецца, яна таксама слабенькая. Можа, разбярэм іх з гэтых сталі гэтай? Давайте абедзве іх просто у сметніцу краем. Зараблю сабе новую. Нават гэтую самую ад радыяцыя абароненую. Во. Будзе у нас капот зараз маднявы. Ну. Адзінае, што ні халеры не ў стылі нашай машыны. Давайте трошки яму внешні выгляд падробім. Так, ты і фарба у нас, по-моему, цёмная карычневая. Трошки выгляд. Чекайте, ўжо? У сэнсе? Яно так і выглядае? Да ладно. Вось зараз працавала. Ну, на жаль, блин, за ўсіх гэтых дадаткаў нашай дэколі гэта ўжо не заўважнае. Ну, яны просто закрываюцца. Там у тым месцы, дзе прыгожая планета знаходзіцца, у нас літаральна халера нейкая. Шкада. Ну і ладно. У прынцыпе, гульня не павінна быць не пра стыль. Правильно? Яна павінна быць пра абсурднасць тэхналогій лім. Мне падабаецца гэты упакоўшчык, я шчаслівы, што набыў яго. Просто бяром і выкладваем, не разбіраючыся. Дарэчы, а у нас можа яшчэ апошняе нешта упіхнуць можна.
Ну, вже я просто шукаю, куди використати ресурси, бо їх у нас занадто вже шмат. Мені ўсё менш і менш патрэбна... Мне патрэбны толькі пэўныя ресурсы, самыя не базавыя. І гэта дзіўна трошки. Так. Ну, у сэнсе, што адчуванне такое ў гульне дагэтуль усё патрэбна было зараз. Ну, ў прынцыпе, і добра. Так. Алімпіевая панель. Антыкаразійная панель. Окей. Умацаваны бампер. Вось гэта я, можа бы, і зрабіў. Ён нам дакладна, мы бамперам б'емся даволі часта. Давайте яго ў першую чаргу. Але, на жаль, рабіць я яго зараз не буду. Я сабе яго адчыніў. Опа. Яшчэ паляпшэнь. Я жадаю гэта. Мне падаецца, тады месца будзе ззаду больш. Так? Я правильно зразумеў? Опа. Глядзіце. Кайфы, у нас больше места стало. Робота-полосмока можна зрабіць? Не, на жаль, не. Хацелася б. Паліўныя розныя. Бэксіт тэнк. Сінтэзатор паліва. Вау. У нас тут яшчэ. Дадатковая батарея у нас так. Сонечная панель, дарэчы, ёсць. Давайте адчынім яе. Мне просто падабаецца наша паветраная у тым, што нават просто калі мы хутка едзем, неважна ноччу альбо днём, у нас ужо працуе яна. Ну, зарабляе нам. Таму, у прынцыпе, як бы ад сонечнай... Сонечная хутчэй так, для прыкалдэса я бы, можа, зрабіў. Аўтапаркоўшчык. Гэта цудоўна, але браць я яго не буду. Што мы можам яшчэ наляпіць? Яшчэ на зверху, на крышу. На дах поставить. Давайте на дах поставим что-нибудь яшчэ. Ага, это пярэдняя частка. Так. Так, что мы можем... У меня для даха хутчэй за ўсё ні халеры ж няма, правильно? Так, ну хутчэй за ўсё я просто не адчыняў, таму што не разлічваў на яе. А что у нас может быть? О, блин, паляпшэнне для колаў. Больш універсальныя колы. Вось гэта... блин, там такая себе. Падал тайр. Ідэальна, каб па вадзе ездзіць. То бок можна тэарэтычна. Тут ёсць спецыяльныя колы, на якія зручна па вадзе ездзіць. І ў ідэале мы можам сабе зрабіць машыну, якая, ну, карацей, літаральна возьмем сабе просто сабой дадатковыя колы і уставім іх у той момант, калі мы да вады даедзем. Ну, гэта такая сабе ідэя, таму што месца не хопіць ніякага. Машына Jesus, ідэальная просто. Блин, круто, круто. Я насамрэч не ведаю, ну, я, можа, забыўся просто. Але для мяне як падарунак было тое, што тут шмат розных, ну, карацей, тэхналогій, ты рознае можаш сабе панавыстаўляць. Ось, гэта ачмурэнна. Яшчэ святло на дах. Асвятленне. Можна ўключаць у выніку дадатковае святло. Давайте пакуль яго возьмем, калі я змогу сабе зараз яго паставіць. На дах мы, карацей, дадатковыя ліхтары паставім. Бо я, блин, бясконца ўначы не катаюся. Мне гэта не падабаецца. Дзе там святло? Ага, для іх гэтай балотнай каралы патрэбна. Ну і добра, ну і халера з табой. Не вельмі хацелася. Я зусім не пакрыўдзіўся. А ё-маё, чаму? Усё ў гэтых самых. Трэба распланаваць нейкі шлях, нам місія вось тут знаходзіцца. У прынцыпе, плануецца ён лёгка. Мы можам просто прыехаць па шассе і вось гэта адчыніць. Але я жадаў бы вось гэтую кропку яшчэ ўзяць. Ну, таму што яна такая бяспечненькая атрымліваецца. Давайте мы да яе паедзем. Пры гэтым паедзем, ну, просто паедзем насамрэч. Я праз небяспечную не паеду, просто ў аб'езд. Сэканомім сабе машыну.
А, блін, ну там нічого надзвичайного такого нема. Нам плазма патрэбна. І што яшчэ? Арміраваныя панелі. То бок, у прынцыпе, тады можна не затрымлівацца. Калі сустрэнем гэтыя... Якіх? Ну... Боже, гэтыя вежы, карацей, электрычныя, то мы ўжо як па шчасці. Тады давайте так, праз Е6 і едзем вось сюды. І атрымаецца, мы адчынім кропку, якая мае шмат куды ўвогуле магчымасць паехаць. Так. Давайте збіраць машину ў дарогу. Асаблівасці ёсць нейкія ў машыны, дарэчы? Ёсць нейкая асаблівасць. І, дарэчы, я можа нават ведаю, якая. Давайте трошки праеду. А, зарадзіць машину. Зараз трошки праедзем. І, дарэчы, у мяне пярэдні бампер я яшчэ не замяніў. Яго замяніў. Блин, я упэўнены быў, што ў мяне ёсць адключэнне. Дзіўна. Хай, можаш адысці, калі ласка? Я не бачу ні халеры. Дзякуй вялікі. А ты дапамагаюць мне бачыць, што ў гульні адбываецца. Я упэўнены, што ў мяне была праблема з ліхтарамі. Можа, я яе прыбраў ужо. Калі паварочваў, узнікалі ліхтары. Ну, можа, ўжо не актуальна. Можа, ўжо адрамантаваў усё гэта. Гатоў самому он пагуляцца паміж сабою. Звычайна гэта вось, ну, гэты час яны якраз таки носяцца. Ну добра. Я не бачу ніякай праблемы. Бампер толькі заменім. Гэты ў рэгенератор запихнем. І забярем той, які цэлы. У выніку збіраем плазму, збіраем арміраваныя панелі, ўсё яшчэ завітваем да навукоўцаў і... звычайныя дамы, насамрэч, неблагая ідэя, таму што ў нас зараз здароўя, ну, ежы не хапае. Рэальна, недахоп ежы, гэта нечакана. Ну і ўсё, і паехалі. Так, яшчэ раз запомнім бак. Мы не настолькі далёка едзем, таму ўсё пофіг. Разберемся. Добро. На жаль, святло на дах мы не поставили. Але ж по нам пошастило. Мы зараз амаль увесь час будем днем ехать. Зараз опять 5-я раніца, і мы, у прынцыпе, калі толькі даедзем до наступнай кропцы, ўжо будзе святло. Добра. Поехали. Праз Е6 там атрымліваецца даволі коротка. На здзіўленне. Не лічым тое, што гэта не шасэ ніякае. Так, у нас ёсць нотаткі. Там звычайныя дамы ёсць. Но, хутчэй з-за тумана амаль 8-я раніца. За туману будзем асцярожна ехаць, не вельмі спяшацца. Так, дамы будзем завітваць. Лім-энергію базовую, можа і не варта ўвогуле збіраць, нам не настолькі ўжо патрэбна, мы амаль там усё адчынілі з ёй, таму мы якары нават будзем ігнараваць некаторыя. Я спадзяюся, тут ежа ёсць, а? Не, ежы няма. Блин, Silent Hill, а? Вы паглядзіце, якая штука. Давайте скриншотик. Прыгажусь. І вось, блин, з туманам раптоўна гульня просто да атмасферы набывае. Так. Ну, в прынцыпе, што па дарозе трапіць. Нават не будзем з'язджаць за яе. Толькі дамы каля яе. Ну і вежы. Нас цікавіць электронная вежа, нас цікавіць плазма. Нам патрэбна
Я ігнорував плазму, я назбирав її у початку, потім забив, тому що нікуди вона не використовувалася. Зараз почала використовуватися літерально для самих крутих речей. Тобто нам давали ресурси, які потрібні з самого початку. Ну, у самому початку давали ресурси, які один таких для поздньої гульні, для середньої поздньої гульні. Так, ось це домик. Давайте-ка, блин, нечто з туманом, скріншоти робіть. Я напереді бачу вежу, до речі. Ми зараз плазму собі здобудемо. Угу. Не бачу. О, електроніка. Електроніку ми збираємо. Опа. А ты на мапе не отзначено место. О, ежи есть. Так. Блин. Може, есть ще неякі місця, які просто не означаються на... А, у мене ж радар есть на різні ресурси. Може, їм варто більш активно користатися. Ось она вежа. Эта вежа узмацняется якраз таки генераторами плазменными. Мы можем их разбить и вырубить эту вежу. Давайте. Я на заводу спробую ударить там, где я нахожусь, але яна повольная. Я этому буду користатися. Давай, удар у меня. Давай, еще раз. Оп, вырубили. Вітаю, Мармоль. У нас сьогодні трошки стрим не по плану. У нас планувалася інша гульня. Але вона не запустилася. До речі, ні, ну, вона запустилася, і вона вирішила, що можна не захоплюватися. Едем отсюда. Что, не уже коло пробилося? Калія, ну поспела. Як у нас коло пробилося? Не, а чому у нас улево веде? Реально пробило коло. У нас есть силінкіт гэты. Мне падаецца, нема. Ай-яй-яй. А што на яго патрэбна? Набор. Добра, нам гума патрэбна і нам проста кампаненты патрэбны, таму зараз у любые месцы заязджаем. Спарханелы экспанат які? Не, гэта Mass Effect Andromeda 17-го года. Это вельмі нечакана, што яна такая так не адолела. Ну тады, раз у нас такая праблема, то нам прыйдзецца зараз у любую гэтую зазіраць. До речі, з гумой даволі проста, мы можем просто коло нейке разобрать. Во, ось гэтае, напрыклад. Гума ёсць. Ну і все, поехали далей. Вось. Магчыма, магчыма, я ведаю, за чаго яна не запусцілася. Але, на жаль, я не чакаў такога ад яе падставы ўвогуле. І у выніку я просто вырашыў, ну, я літаральна не стаў правяраць яе, таму што думаю, усё будзе ў парадку. Ну, вось, як вызначыла, правяраць нават такія гульні патрэбна. То з імі захоп нармальны. Нечаканыя фокусы могуць быць. Так, у нас паліва, машыны, паліва, яшчэ машыны глыбей. Катька, а там на 55 метров, гэта што? Это
гэта па тыпу машына у стане лепей, чым іншая, таму што яна больш каляровая такая. Ну, розная ёсць, але ўсё не важна. А, там же домик недалеко, так? Так, домик. Мы зараз у самому пачатку зоны, мы зараз сабе робім шлях да місіі і па дарозе спрабуем сабраць сабе яшчэ ресурсаў. Там праблема ў тым, што амаль уся зона ў штармах і, ну, нам не зусім бяспечна савацца яшчэ глыбей кудысьці. Шукаем нейкі шлях, як больш бяспечны для нас. Ось, а агулам мне патрэбна ў ідэале заўсёды спрабаваць прыехаць у гэтую у глыб зоны, у сярэднюю частку, бо там усе асноўныя рэсурсы, якія мне патрэбны. На жаль, там даволі небяспечна, у мяне здароўе там улятае просто адразу. Там зараз трошки... О, зараз я могу падлатаць машину. Не, там былі пытанкі да тэхузроўню. Ну, тэхузровень, як бы... Адна справа, што выгляд можа не падабацца, а зусім іншае, што ну, у яе просто ну, нейкі тэхнічны такі базовы момант по тыпу таго, што просто ад рухавіка залежыць звычайна. Не працуе. Ось. Ну, уже я, магчыма, ведаю, таму што я гуляў... Я магчыма, ведаю, чаму яна не запускаецца, таму што я гуляў версію, якую знайшоў у інтэрнэце. Ось, яна не зусім афіцыйная. Не ведаю, можа, афіцыйная, 100% афіцыйная. 100%. Так, у нас набор, где он там? Вось он. Давайте подлатаем колом. Ёсць. Хоць улево весці не будзе. Можа, варта сабой просто гатовыя гатовыя рэчы вазіць сабою сэнса няма. Можа быць, спецыяльна сабе ў нейкія з гэтых кішэнек скласці базовыя рэсурсы нейкія папулярныя. О, вось ты можа быць карысным. Ардаўскі інспектор, альбо як ён там называецца. А чаму ты не аналізуешься? Чаму я тебе аналізаваць не магу? Так, дзверы. Ну і, в прынцыпе, ну там ёсць, дарэчы, ресурс, які нам патрэбны быў. Давайте все гэта складзем. Ну, палепшылі гэты самы сабе, як ён, ну, сховішча наше. І ачмурена атрымліваецца. Давайте гэта ўсё ж таки з сабою забяром. Сюды паставлю. Ось. Ну і як бы запускаецца яна нармальна, яна сябе паводзіла пры запуске дзіўнавата, але зноў жа гэта можа быць з-за таго, што версія такая свая незвычайная. Я спадзяюся, я сабе нічога не занёс на комп з гэтым яшчэ. Вельмі спадзяюся. Не хапала мне. Бо яна мае падазроныя моманты пра ўсталёўцы. Трэба было праверыць, ці дзверы арміраваныя ў таго грузавіка. Ну, ладно. Бо мне арміраваныя ўсё, дзе браніраваныя гэтыя дзверы, панэлі, ўсё гэта мне патрэбна. Я спрабую сабе рухавік сёння палепшыць. А да яго мне літаральна не хапае толькі гэтых самых ужо. Вось якраз і кампаненты, якія ёсць у арміраваных панелях. Цікава, што будзе, калі машына пачне ехаць, ну, рухавік стане мацней. То яна хутчэй паедзе, альбо як? Я там не нават не прыглядаўся, што гэта дасць. Але у машыны ёсць такая, што яна трошкі грукае. То бок, пакуль я еду, яна грукае. Я адчуваю гэта... Гэта вы не чуеце, гэта адчуваецца ў геймпадзе, вось гэта самае цікавае. То бок, яна тык-тык-тык-тык робіць час ад часу. Даволі актыўна. І гэта напружвае, і адчуванне вось машыны, якая
Насамрэч, не тое, каб здаровенькае. Крахціць. Так, вось сюды. І вось гэта і ёсць наша кропка, да якой мы ехалі. А потом колы отлетаюць, ну. Так, мы выехалі тут. Лім-энергію па дарозе збярэм. А, ну ўвогуле нам патрэбна лім-энергію сабраць. А от не гледзячы на то, што на першага ўзроўню і не тое, каб крытычна нам патрэбна. Эта тэрыторыя выцягвае батарэйку. Хутчэй за ўсё мы будзем выязджаць адсюль увогуле без батарэі. Я чуў пра трэйлеры, усе пра трэйлера просто, ну, усім спадабаўся трэйлер, я ўсё яшчэ яго не паглядзеў. Ось, гаворка пра для тых, хто глядзіць у запісе, альбо не на твічы. Ну, увогуле пра, ну, в прынцыпе, не на твічы. Карацей, гаворка ідзе пра Death Stranding зараз трэйлер. Усе гавораць, што ачмурэннейшы трэйлер, я не глядзеў яго. Мне ўсе кажуць яго пайсці паглядзець, а я ўсё ніяк не магу дабрацца да яго. У мяне тупо моманту няма паглядзець трэйлер. Мы можам зараз яго ўзяць, сесці, паглядзець, у прынцыпе. Можа, варта зрабіць увогуле, то што мы... А, 10 хвілін, не, я не гатовы 10 хвілін на стриме сядзець глядзець трэйлер. Цэлых 10 хвілін, ну... Не, убачце. Так... І што далей? Ну, в прынцыпе, мы за энергіяй палюем толькі тады, атрымліваецца. Нам няма штосьці яшчэ рабіць. Дарэчы, не гледзячы на тое, што тэрыторыя з як бы хутка выцягваючыся батарэйкай, з-за таго, што мы не ўначы, і я актыўна батарэйкай не карыстаюсь, таму што больш за ўсё ліхтара выцягвае батарэю. Я ў выніку наадварот у плюс іду. Дзякуючы нашай вось гэтай... Чакайце, вось гэтыя... Алеры, я іх распазнаў усё ж такі за ўвесь свой час, ці не? Так, распазнаў. Так, Airstripe ажно ўніз туды ідзе. Дрэнна. Давайте яго справа аб'едзем. Я думаў, знізу якраз такі аб'ект. Это ж гэта 10 ачмурэнных хвілін. Я разумею, я просто не ведаю. Я яшчэ, для мяне фармат неяк... Я сяджу, гляджу. Мяне напружвае, што калі, напрыклад, у гульне нават проста катсцэна, альбо яны нешта кажуць, і я вам нічога не кажу, мне падаецца, што я быццам бы вас падманываю такое. Я разумею, што гэта херня ўсё. Я разумею абсалютна, што гэта херня, але гэта ўнутранае адчуванне, і я не ведаю, мне не ёмка неяк. Сядзець і маўчаць, а вам нічога не казаць. О, что это такое? У паветры нешта такое дзіўнае. Так, унізе там будынкі ёсць, але мы да іх не паедзем, можа, увогуле. Заб'ем. Вось на што патрэбны шлях на працу. І я згодны. Я як пачаў працаваць з дому, Не, я гляджу рэчы, але чамусьці... Насамрэч, шчыра скажу. Калі я пачаў працаваць з дому, я пачаў працаваць больш. На мой погляд. Вось. У мяне з'явілася 2 дадатковыя гадзіны, дзякуючы якім я магу стрыміць, напрыклад, але працаваць агулам я стаў больш. У офісе адчуванне працоўнай абстаноўкі, абсталявання, але, блин, людзі там адпачываюць больш, чым я адпачываў. Карцей, я дома працую больш, чым я адпачываў, блин, у офісе. Таму што ў офісе у цябе ёсць перапынак, нешта камусьці штосьці патрэбна, ты яшчэ пераключаешся паміж рэчамі. Блин, нам зноў прабіла кола. Нам падаецца, нам трэба паляпшаць колы, бо гэта гармідар нейкі. Давайте яшчэ ў гэты домик заедзем. Зноў прабіла кола, зноў мы, блин, як прыдурак зараз будзем вошкацца, па вострых камянях праехаліся. Дык разумееш, я ў офісе быў самы ўсё роўна працоўны заўсёды.
Таму што я не куру, я на перапынкі амаль не хаджу, у мяне абед вельмі кароткі, і падчас абеда я ўсё роўна думаю о працы. І нават з гэтым я працаваў усё роўна менш. Я як бы, ну, по типу, я гляджу на людзей такі, ну, на працы, я такі, вы сюды працаваць прыйшлі, або што? Так, ежа. Калі б я яшчэ, я не ведаю, я ні халеры бы не паспяваў, калі б я не працаваў столькі, колькі працую. Таму што я не ведаю, як іншыя людзі ўвогуле паспяваюць гэта ўсё. Можа не паспяваць, можа я нешта не так раблю. Падчас абеду стрым трэба глядзець. Так, а я думаю наконт працы. Вось такая, блін, халера. У выніку мяне як бы... Я, дарэчы, лічу... Ну, у маім выпадку ўвогуле я абсалютна 100% лічу, што на працы... Ну, працоўны час я ўлічваю... Ну, абедзенны час я ўлічваю у працоўны час свой. Я вось, дарэчы, не ведаю. Некаторыя проста не ўлічваюць. Наадварот, па тыпу лічыцца, што ты не павінен яго ўлічыць. Але як, блін, яго не ўлічваць, калі я працую падчас яго? Ну, клиенты, то бок, бесплатно просто сядзець паўгадзіны там мае. Увесь перапынак за ўвесь дзень у мяне паўгадзінкі на абед. Так. Опа. Унізе штосьці ёсць. Книжку почитай. Дык у мяне праца такая, сядзі ды думай, што ў мяне ёсць. Калі я пераключаюся на штосьці надоўга, то я потым даўжэй у працу ўключаюся, можна сказаць, што некалькі гадзін яшчэ выпадзе. Ну, потым. Таму мне складана. Мне не падыходзіць гэта як варыянт. Калі я пераключаюся, то я ўжо пераключаюся. Мне потым сфокусавацца на ўвесь дзень можа быць складана. Таму нават не разглядаецца. О, яшчэ электроніка. Ой, о, блін, як же іх даўно не было. Вы паглядзіце, я ўжо засумаваў па іх, дзе яны былі. Вы паглядзіце-ка, боты. Я такі ўжо думаў, ну, блін, мне увагі ад бота ўжо ніякай няма. Я ім не падабаюся. А тут зноў з'явіліся. Так вось, я... думаю. Карацей, гэта я паскардзіцца жадаў, бо у мяне даўно такое. Падаецца, я гэтую не правяраў. Альбо я заблытаў ўсё ўжо, і правяраў я цябе. Не правяраў, сапраўды не правяраў. Ось, я хацеў паскардзіцца, бо, падаецца, перапрацоўваю. Зараз не перапрацоўваю, дарэчы. Ну, вось зараз канкрэтна, вось зараз змяніўся графік. Зараз я працую значна менш, але гэта ў тэмпе ўсіх астатніх атрымліваецца. Таму што ўсе працуюць, я не ведаю, там, ну, значна менш, карацей. У мяне запаўліўся працэс. І гэта не выглядае для мяне, як быццам бы я... Ну, я ўсё яшчэ стрэсую, што я, блін, мне хочацца працаваць больш. Але мне падаецца, я перапрацаваў. І трэба з гэтым халерай скончваць. Так, дзе мой набор быў? У меня быў нейкі набор? Так, вось. У нас жа зноў прабітае, блін, кола. Ёсць. Рамантавалі кола. Хадзіць у абед навокал дому. Неблагая ідэя. Просто час ад часу у мяне бывае, ну, я так у папярэднім годзе ў асабісці. Я так да халеры працаваў, што я не мог сабе такога дазволіць. Ну, гэта быў шык. Інакш бы ні халеры бы не паспелася. Вось. Ці варта было так напружвацца, я не ведаю. Зараз я думаю, што гэта... Мне тады хацелася гэтага. Ну, мне тады хацелася да халеры папрацаваць і адчуць, што я раблю карысную рэч. Вось гэта мне хацелася. Вось. І гэта было для мяне вельмі важна, але зараз я думаю, што можа і не варта яно такого было, але ж, ну, блін, як бы... Яно не заўсёды ты добра прымаеш рашэнні ў моманце. Ось, а так-то рабіце перапынкі, карацей, не перапрацоўвайце. Адчувайце, беражыце сябе. Гэта ўсё херня.
Перапрацоўка вам нічога добрага не зробіць. Так, а дзе... Блін, электрычная халера. А тут дзесьці павінен быць якар. Мне падаецца, наша гэтая... Капот атрымаў... Блін, мы толькі атрымалі сабе новы навёхонькі капот. Ай-яй-яй. Ён ужо атрымаў сабе статус, бачыце? Блін, я заехаў неяк хрэнова. Ай! Ай, ё-маё. Ды паехалі адсюль, карацей. Нахрен гэта ўсё. Дзесьці якар павінен быць. Вось, вось он. Нам просто патрэбны якары, каб вызваліць адсюль. Ну. Ну, хопіць электрычнасцю херачыць. Ау. Мне, блин, машину пошкодило, быццам бы я на другім узроўні зоны. Ух. Таму, калі можете адпачываць, адпачывайце. Калі жадаеце працаваць, працуйце, але не перапрацоўвайце. Это вам нічога добрага не зробіць. Ну, каб здама яму, карацей, капоту, я толькі яго зрабіў. Я не ведаю, як ад гэтага статуса пазбавіцца, зараджаны. Ён рэдкі статус, ён рэдка з'яўляецца. Але вы зараз, і што мне з ім рабіць? Ён пашкоджвае мне нешта, альбо што? У чым яго сэнс? Зараджаныя. Фікса, а ніякага няма. Што я могу з гэтым рабіць? Блін. Зноў гэта электрычная пачвара. Зараз спробуем яе аб'ехаць, пакуль яна не паспела перад намі. Блин, он там за мною, так? И за мною кататься. Я жадаю грузовичок зазернуть. Грузовичок. У прынцыпе, упрыгожванне і ежа. Што, у прынцыпе, нам і патрэбна. Так, давайте-ка. Это все складем. Я думаю, што вось зараз мы... Гэта, на жаль, тэрыторыя нам не поўнасцю дапаможа з паляпшэннем рухавіка. На жаль. Яна такога просто не можа даць нам. Нам патрэбныя арміраваныя панелі, яны толькі глыбей у зоне. Але ўся зона у гэтым самым. Зараз у шторме. І, в прынцыпе, нам там не тое, каб... У шторме мы і не пазбіраем нічога ў выніку. Таму будзем зараз неяк... І яшчэ адна панель такая. Ды халера. А чаму так раней не было? Ну, раней так моцна электрычнасць у нас не пакрывала. Так, на выход мы уже можем ехать, до речі. Давайте подъедем туды, заберем апошні якор, раз уж такая справа. Блин, знову гэта электронная халера. А ё-моё. Ну, до речі, калі яны зараджаныя, мне падаецца, нічога такога надзвычайнага не адбываецца. То бок, ну, яны, вядома, не тое, каб ідэальна, што яно там зараджана, але я не бачу ніякіх пабочак з гэтым. Ну, зекаціць і зекаціць. До рэчы, пярэдні капот ужо разрадзіўся. То бок, атрымліваецца, гэта не назаўсёды, ён можа сам сысці гэты эфект. Часам. Можа быць, залежыць ад таго... Не ведаю, які моцны разрад быў, альбо просто выпадкова абіраецца, колькі часу ён будзе трымацца. А можа яшчэ якія ўмовы ёсць? Да рэчы, мне падаецца, я не ўсё склаў, так? Вось я цябе не склаў. Апошні якар. А ё-моё. Не-не-не, адчапіся, калі ласка. Будешь там сидеть?
Ёсць. Опа, пачакайце-ка, пачакайце-ка, там была фарба белая, падаецца. Не, шэрая. Усё роўно добра. Радыё. Я же ведаю, что такое радио, правильно? Я ведаю, что такое радио. Ну, у принципе. Берем да едем. Мы можем тут выехать, а можем вот тут выехать. Давайте вот тут, потому что тут прямая дорога, и меньше вероятно, что мы пошкодим себе машину. Раз выйдем на яе. Трошки назад отъедем, бо мы не можем активовать браму, коли она занадто, ну, занадто близко. Так? Так, выехали. Раз. Ну, машина. Где мой задний ход? Ладно, задний ход машины не дае чамусьці. Есть. Добро. Выезжаем. Активация. Поехали. Выезд будет довольно простым, потому что нам потрібно просто по прямой ехать по дороге. Наступнай кропкай сабе абярэм нейкае месца ў глыбіні зоны, любая, яка нам падыдзе, галоўнае, каб там не было, о, блин, кінцовыя панелі. Ну ладно. Можно было бы забрать. Вось, будем абіраць любую кропку, где мы тэарэтычна можем знайсці арміраваныя панелі. То бок просто сярэдняя частка зоны, бо яны звычайна на машинах знаходзяцца. І вось з гэтых машин мы і будем іх забіраць. Ось тут наш выезд. Добра, гэта бедня арыгана. Колу не згублю, спадзяюся. До речі, я тільки зараз зрозумів, у нас повністю заїзд був без музики. Давайте себе разберем вот это. Где там наш ящик? Вот он. Ага. Нехай воно з подлоги збирає. Ми вже зможемо собі дозволити бути трошки лянотними. Воно візьме зараз все збере з подлоги і запакує нам у ящик. Это. Далей. Ну. Ось. Поклали гэта. Можно перефарбовать машину уже. Ну, я по краху думаю над этим. Блин, у нас место скончивается. Реально, зусім скончивается. У сенсе, нам нема куди уже складывать речи. У нас там першие признаки этого. У нас шкала зараз застался у этом ящике. Так. Давайте поглядим, что у нас тут за упрыгоживание новое. Стрелочка. Давайте стрелочку. О, будет у нас коробка передач со стрелкой. Чтобы мы не забыл то всю направку. Так. Я нават нічого проверять не буду. Нам, я бачу, ось у меня злева, я себе зрабіў нотаточку, што мне патрэбна яшчэ 7 гэтых штук. Гэта карціна насамрэч прыкладна 4 панелі. Нічого такого. Таму абіраем новую коробку, ремонтуем хутенька машину. А давайте одразу по сюжете поедем. Ну, літральна вось сюды. Мы можем по шоссе мы не пойдем.
А як ми можемо проїхати так, аби не пошкодити машину? Давайте ось так, короче. Пойдем на миссию, литерально, потому что и миссия одночасовая, и это самое будет. Я думаю, сплошные плюсы. Так, ладно, я на нейкая. Там стабильно навод у гэтай локації. Чудовно. Ну, короче. Чудовно, покатаемся зараз. Поляпшення ми все равно робити не будемо. Треба тільки машину відремонтувати трошки. До речі. Нехай погасим. Так, паливо. Я думаю, для гэтага моменту, специально для гэтага моменту, из-за того, что нам ехать далеко. Нам реально далеко ехать. Я думаю, я зараз отремонтую детали. Ну то, что зарегенерировало, мы заменим. Бампер у порядку. Headlight. Ну, мы... До речі, headlight можна замінити ще. Лямпочку. Менш пошкодження буде отримлювати. Так. Двери. І все, в принципі, ми нічого тут не заберемо. На все остальне варто було б почекати. Есть двери какие-нибудь, какие? Передние правые и левые задние. Давайте заменим. Чем бы нет. Остальные мы реально просто отремонтуем. У меня есть с собой какие-то ремонтные наборы. Їх трошки... ну не тільки занадто. Але у мене є так само з'явився новий тип ремонтного набору. Ну, это уже с большего. Ось ты. Что у нас еще в драном стане? Ось эта панель. Все правильно. Чудовно. О, поглядите-ка. Новая коузелка от нашей сметницы пришла. Так, коузелка. Там медведь некий. Где моя коузелка? Где она? Ось она. Окей, давайте його. Часово з ним поїздимо. Як він виглядає? Ну, я не зовсім на медведя, навіть він подобне. Пряжуна. Нехай ковзається. Так. Ну, машину можна... Блін, вона вже, в принципі, неблаго виглядає. Як визначилося, нам коли неблаго було б вуглі полепшити. Бо їх пробиває просто без конца. Я за одну поездку по безпечних територіях 3 рази, блін, ремонтував коли. Куди гэта? Так, ввогуле гэта ремонтные наборы усе, і у мяне ёсць спроба усе ремонтные наборы вы сюды позапихаць. Ну, у прынцыпе. Усё, поехали. Як звычайна, хутчэй за ўсё ў самую ноч прыедзем. Да, рэч... не, все парадку. Павінна быць у парадку. Я зараз подумал, что у меня плазмена... Пачакайце-ка. Што гэта? Толькі не кажыце мне, што я, калі выязджаў з гаража, мяне спусціла кола, калі я выязджаў з гаража. Гэта што за халера? Так, я магу пакуль яшчэ лічыцца, што я ў гаражы?
Ужо не лічыцца. Не, пачакайце, альбо лічыцца. Сіленькі вось гэта. Давайте сабе іх набяромся, бо мне падаецца, мне іх спатрэбіцца да халеры. Кіт. 3 наборы таких. І яшчэ наборы... Дзе яны? Механіка. Раз. 2. 3. Просто раз такая халера, гэта просто будзе бясконца да мяне задзёбваць. А чаго так яно пачалося? Ну ж раней так не было. Што змянілася? Можа я анамалію якую пачапіў, якая з гэтым працуе? Я не ведаю. Дарэчы, я так-то наборы зрабіў, а ремонтам не заняўся. Ну літаральна, я просто выехаў з гаражу. Бачыце, ведаеце, дзе я зламаў яго? Хутчэй за ўсё. Вось на гэтай невялічкай гравіцы, з якой я выязджаў увесь гэты час. Вось тут, на гэтых камянях. Яно спусціла яго. Можа зараз просто дурная думка. Можа быць, у дэталяў ёсць час ну, працы, то бок яны праз некаторы час просто выходзяць са строю, неважна, наколькі яны крутыя. Таму што гэтыя колы я як зрабіў, я не змяняў іх, я іх толькі рамантаваў. Можа быць, просто чым больш ты імі карыстаешся, тым яны зношваюцца, іх ёсць сваё жыццё. Таму што па выглядзе, ну, чамусьці ў іх яшчэ і колер трошкі адрозніваецца на нашай машыне. Можа быць, гэта рэальна нешта асаблівае такое. Я просто, можа, нейкую механіку не зразумеў яшчэ. Можа, мне варта гэта новыя колы зрабіць. Гульня просто ніяк не падказвала, што такое ёсць увогуле. Нідзе. Нам, дарэчы, не тое, каб штосьці патрэбна. Зноў жа, мы будем спыняцца каля любых веж, якія электрычныя, таму што плазма патрэбна. Але ў астатнім я прапаную просто праехаць зараз гэту лакацыю. Можа быць, свінцовыя панелі яшчэ будзем скручваць, але ў астатнім можна забіць. Нам далеко ехать. Радио. Почему радио не переключается? Дивно. Радио. Кажется, что працує. Не показывай правильно радиостанцию. Музыка переключается, але радиостанция не. Цікаво. О, вежа. Так. Вы усе злезьте з моей машины. Ты пайшоў нахрен. Налетела. Отчепитесь. Налезли, блин, на машину. Так, машинка. Все, в порядку, ставим на ручник. Давайте на вот загасим яе. Так, я бачу 2 генераторы. Це все мне придется робить еще один этот сам молот. Потому что гэтага хутчэй только на гэты удары хопіць, так? Придется назад бегчу.
Яшчэ скриншотик. Прыгажосць. Так. А молот я сабе не зраблю, так? Таму што мне не хапае ресурсаў. Таму што я іх не збіраў. Ну давайте тады гэтую забяром. Раз такая справа і ўсё. І пойдзем адсюль. Хоць колькі плазмы. Альбо ўвогуле, блин, я разбіў, а плазма не выпала. Ну, ачмурэць. Ну давайте хоць школу забяру, хоць штосьці будзе. Ну, калі такая справа атрымліваецца, то мне патрэбна тады... А мне молот патрэбны, каб да гэты домик забрацца. А чмурэнейшае проста, а у мяне атрымліваецца. Зноў кола прабіла, ды? Гэта што? Літаральна я метр праехаць не магу, у мяне кола ламаецца. Можа рэальна яны проста зношваюцца? Таму што, ну як гэта называецца? Ну я не бачу нічога такога. Блин. А я магу сабе зрабіць іншыя колы увогуле, вось на дарозе, так? Не, я нават сабе не адчыніў гэтую опцыю. А, ладно, давайте. Где там набор гэта? Я нават уже не буду яго просто з інвентара даставаць, калі такая справа. А можа асаблівасць? Слухайце, можа гэта анамалія? Я толькі зараз зразумеў. Па тыпу ад любога удара у мяне прабівае кола. Таму што гэта ўжо нават абсурдна. Ну, яно рэальна ненармальна не гучыць. Я з гаражу выехаць не адолеў без ремонта. Чекайте, закат? Альбо не? Блин, а як... А можна ў гульні інтэрфейс? О, фотомод. Фоторежим ёсць. Трэба было фары ўключыць, ну ладно. А можна ўключыць яе? Ну, змены рабіць. Фильтры... Час можна змяніць, колькасць... А, ўсё патрэбна. Добра. Есть нават силуэт водителя. А дзе ён? А дзе гэты силуэт, калі я тут стою? А, по типу силуэт водителя в машине? Ну ладно. Прихожу все равно. Оп, заробили скриншотик себе. Угу. Я редко фоторежимом користаюся. Я почав користатися фоторежимом, тому що мені потрібно прев'юшки для відео. Ну, така штука. Я такий, о, пригожа, ось гэта можна забрати собі. Бо шчира, для шмат яких гулян яно необходимости нема, ну просто нема, тому що ти можеш у інтернеті знайти промо-матеріалів пригожих без проблем. А на Pacific Drive, насамрэч, усё выглядае як один той же малюнок. Всякі для лого яно выкарыставаны і ўсё. Больше ні халеры няма. Амаль не знойдзеш. Так, ну давайте просто едем тогда. Просто правый бок может быть. Что это?
А, там хутчэй за ўсё гэты самыя былі турысты. Так, трэба продумаць, як ехаць. Я магу паехаць па прамой, але там тоннель. Не, нам тоннель не падыдзе. Нам патрэбна праз правы бок тады. Спадзяюся, зноў зараз не праб'е кола нам. Нам літаральна ламае кола з любога моманту. Я не магу зразумець, 100% павінна быць анамалія, таму што, блін, іншага тлумачэння мне тады не знаходзіцца проста. Это халяра нейкая. Там ужо абсурдныя моманты просто ламаюцца. Добра. Опа, почекай-ка. А мотик стоит. Просто так. Посередине дороги. Что тут робишь? Не холеры. Удобно. Зазернули. Ой, я что, не поставил его наручник? Так, где мой выезд? Гравику. Вот же он. Чому мне его не бачно? А, тут хутчэй за ўсё. Камяні літаральна закрылі гэтую гравіку і здавалася, быццам бы там ні халеры няма. Упс. Вось зараз я ударыўся кабзда. І пры гэтым кола не прабіла. Як гэта працуе? Гульня мяне нешта падманвае. Для тых, хто можа толькі далучыўся, сёння ў нас быў план, што мы будзем гуляць у Mass Effect Andromeda. Па пятніцах мы робім невялічку, круцім рулетку і вызначаем, во што мы будзем гуляць у аўторак. Рулетка складаецца з таго, што вы нагаласавалі, таму гэта можа быць трапіць на любую гульню з гэтага спісу. Справа ў версіі, калі вы разумееце, пра што я. А у выніку я не чакаў, што з ёй праблемы будуць у Mass Effect Andromeda, што ёй будуць праблемы з захопам. Чамусьці яна проста паказваецца, ну, на захоп просто не адбываецца. Такое звычайна бывае з нейкімі старымі гульнямі, але тут гульня 17-18 году. А ё-моё вы. Раз. Мне зараз машина уедзе. А ё-моё. Не, верните мне машину. Ау. Холера. Яны мне разъёбуть так машину. А, я не могу сам добраться до их. Так, ты? Пошел нахрен. Ты? Так сам пошел нахрен. Люди некие стрымілі. Ну, такое, калі праблемы такія з'яўляюцца, трэба сядзець, разбірацца з драйверамі, разбірацца, чаму ў яе. Можа нейкія панчы паставіць, можа нейкія яшчэ дадатковыя моды на OBS. То бок людзі-то яе стрымілі. Проста гэта не проста, як вызначылася. Я думаю, ну, большасць гулін ты просто бярош і захоп робіш, і ўсё працуе. Але не яна. Вось. Яшчэ можа быць нейкія асаблівасці канкрэтна з той версіі, якая ў мяне. Ось, і гэта трэба вызначаць. І я таму я значыў тады у пятніцу, я адзначыў гэту гульню як пераможцу. Зараз я зняў гэты статус яе, і я паспрабую, пакуль пакіну як ёсць, няхай яна будзе ў спісе, але я падрыхтуюся. Ну, на наступны раз, калі яна пераможа. Ось, я хаця б буду ведаць, што з ёй праблема, і дам сабе больш часу. Таму што я даў сабе, ну, я не чакаў праблемы, таму даў сабе, ну, ось проста перад стрымом, як запусціць яе. Ось, то бок 15 хвілін да стрыма і яе падрыхтаваць. Але 15 хвілін ні халеры не хапіла. Нават і блізка. То бок, ну, я яе запусціў, і яна як бы запускае... Ну, я запускаў яе, правяраў, што яна запускаецца, што працуе гульня, але захоп не правяраў, і вось вызначылася, што ёсць праблема з ім. Так-то стрыміць я ўпэўнены, я магчыма. Проста трэба калупацца. А на, ну, апошнія 10-15 хвілін перад стрымом як бы не атрымалася.
Так, яшчэ одна локацыя. Мы просто проезжаем их наскрозь. Спрабуем не зламаць сваю машину по дарозе. Што атрымліваецца пакуль не вельмі. І уязджаем у яшчэ одну сюжэтную локацыю. Нам літаральна наскрозь эту локацыю патрэбна праехаць. Вельмі моцная электрычнасць на гэтай локацыі. Блин. Ведаеце што? Хутчэй так, быццам бы... А, пачакайце-ка, а можа я сабе молот могу зрабіць зараз? Я там падназбіраўся рознага. Не? Не, хутчэй за ўсё няма. Так? Не, нават і блізка. Газовы цыліндр патрэбны, а я не зрабіў сабе запаснога, так? У наступны раз буду ведаць, трэба ўзяць сабе гэта самае, зрабіць молот. Ну, молоты падрыхтаваныя, як бы, вазіць з сабою. Таму што яны патрабуюць газовых цыліндраў, якія не тое, каб часта сустракаюцца. Асабісці, калі я іх каплю для рухавіка свайго новага. Так. У мяне папярэджванне, што на гэтай лакацыі ўзмацнёная электрычнасць. То бок усе анамаліі з электрычнасцю будуць наносіць яшчэ дадатковы эфект. Так, сэнсовыя панелі я бачу. Гэта той рэдкі выпадак, калі нам увогуле патрэбна спыняцца. Так. Не бачу. Электроніка. І ўсё потым гэты пыласосам збяром. Так, гэта ўся электроніка тут. Правильно? Правильно. Пыласос. Зламаўся пыласос. У нас есть запасны. Запасны пыласос. Где ты? Ось тут десь. Так. Усё собрал, не? Падаецца ўсё. Проверяем? Ну, по выгляде так. Пайшлі адсюль. Дарэчы, гэта ліхтарык. Вось, зламаўся. У нас ліхтар таксама есть запасны. Дарэчы, мне падаецца, зараз мы нарэшце перайдзем на новы ліхтар увогуле. Круты-круты. Вось он. Ну-ка, вы паглядзіце, які ліхтарык, а? Святло як, а? Пашло. Кайфы. Яго павінна значна даўжэй хапаць. У самую цемру, як звычайна, блін. Нешта мне шчасціць кожны раз. Я кожную сваю місію асноўную выконую уначы, блін. Ну, акрамя рэдкіх выпадкаў. Там яшчэ ёсць... А, не буду ўжо ў гэты раз спыняцца. Там яшчэ ёсць сэнсовыя панелі. Так-то іх увогуле добра было бы збіраць усё ж таки. Але гэта зусім не абавязкова нам. А ё-моё. Прачапіўся? Прачапіўся. Злазь з машыны. Ты за гэта не заплаціў. Дарэчы. Ну, раз уж спыніліся і выйшлі з машыны. Чаму домик не праверыць, правильно? Мне нават незвычна так святло. А ё-моё, радыацыя. Заходзім.
Я не буду ў радыяцыі збіраць, вон увесь дом пакрые зараз. І машыну таксама накрыю. Пойдемте в машину доезжаем. Только детали шкодить. Давайте в эту фарбу перекладем. Могу я на ее место нечто покласть? Не, подается не могу. Шторм наближается. Нам у угля эта локация тупо проездом. Можно просто гнать по дороге. Я збіраю тое, што карысна, але зноў жа гэта не вядзе мяне да паляпшэння майго рухавіка. Гэта нам набірае рэсурсаў, якіх у нас мала. Для паляпшэння рухавіка нам патрэбна арміраваныя машыны, а арміраваныя машыны у больш глыбокай частцы зоны. Где моё радио? Это... О, кайфы. А то вырубили нам гэтыя пачваркі мелкія. Кайфы. Решека. О. Под настрой. И натрапил. Добренько, і вось наша місія атрымліваецца. Бачыце, мы ўсё бліжэй і бліжэй забіраемся ў другую частку зоны, і мы набліжаемся увогуле трэцяй, але нам пакуль сюжэтна нас туды не накіравалі. Зараз гэтая лакацыя, як звычайна тут у гэтай гульне, мне амаль не дадуць слова сказаць, яны будуць бясконца трындзяць паміж сабою. Давайте я вам адразу распавяду прыкладна, які ў нас уводныя на гэты заезд, на гэту лакацыю. Мы даведаліся, што нейкі вучоны, навуковец, ён знаходзіцца, ну, ён, скажем так, абвясцілі, што адбылася нейкая падзея, ну, інцыдэнт нейкі у Red Meadow лакацыі, вось туды мы зараз і едзем, які знішчыў там усё, і ён загінуў у гэтым інцыдэнце. Альбо загінуў пасля гэтага інцыдэнта. Справа ў тым, што мы знайшлі доказы, што ён яшчэ жывы. І інцыдэнт, хутчэй за ўсё, быў падроблены, то бок ніякага інцыдэнта не было. Але, ну, як бы лабараторыя, скажем так, сказалі, што яна ўжо больш не працуе, але яна насамрэч працуе. Вось зараз мы паспрабуем даведацца, заехаць на гэтую тэрыторыю і разабрацца, ці быў нейкі інцыдэнт, што здарылася з прафесарам, альбо штосьці яшчэ даведацца. Як пашчасць. Персанажы даволі загадкава кажуць, і звычайна канкрэтнай карыснай інфармацыі не выдаюць. Ну, даволі рэдка. Ну, вельмі супер важнай сюжэтнай. Таму паглядзім, яны, хутчэй за ўсё, будуць проста перабіваць мяне, і я вам не буду ўсё тлумачыць. Вось яна лакацыя. Мы ўехалі на гэтай тэрыторыі. І вось яна агароджаная тэрыторыя. Там шмат энергіі даволі можна сабраць.
Тут усё новае. Гэта лакацыя нам важна, любыя машыны будуць важныя. Дарэчы, сканер ресурсаў. Oh, jeez. You know, I remember red metal like it was yesterday. You up to your eyeballs in paperwork. Francis coated in chalk dust from the Black Horse. You mistaking my lab notes for a trash pile and throwing away weeks of work? Yeah, it'd be nice to see it again. They bulldozed that facility to the ground. There's nothing left to reminisce about. Яны яшчэ і працавалі на гэтай лакацыі раней. Окей. Две машины наперадзе нас чакаюць. Нейкая з іх браніраваная ёсць? Браніраванай няма, але мы зазірнем хаця бы што ў іх у багажніку. Нічога вельмі карыснага. Дарэчы, трэба сваё смецце ўсё гэта скласці назад. Блін, так незвычна, што ў мяне такі яскравы ліхтар. Я прызвычаюся, што мы бачым амаль нічога. Блін. Гэта панель нам прасцей разабраць зараз. І... Поехали далей. Так, машина, але не бронированная, так? Не бронированная. Я бачу нейкую машину адзначаную там на версіі, яна падобная на тое, што мне патрэбна. Машина Арда. Давайте да я подъедем. Do you ever regret all this? From the very second I heard your voice coming through my speakers. I mean, everything that happened here. Standing over Lim. The way the project То, що нам потрібно. ended. It cost you Alan. Альбо ні. Your career. А, ні, то, що потрібно. The Olympic Peninsula. But you're still here. So are you. You chose your urban legends over everything else. And you wonder if I regret it. Oh, I have no interest in regret. I want to know if you ever felt that leaving was a real option. After everything I've seen and heard and felt here, no. Not a chance. Then we have that in common. Ну, уже не толькі штосьці карыснае, яны проста абмяркоўваюць сваё мінулае і шкадуюць яны аб чымсьці. Так. Цудоўна, мне падаецца, зараз мы накопім. Мне падаецца, гэта ўжо дастаткова ў нас. Я магу памыляцца, мы ўсё роўна забяром з запасам, таму што нам гэта патрэбна, ну, гэты ресурс нам спатрэбіцца доўга яшчэ. Так, у нас гэтай... А, не, опять, недахоп. Яшчэ адна панель у ідэале была бы. Дарэчы, давайте, можа, у мяне ёсць адзін элемент цікавы, які я жадаў бы паспрабаваць. Ён называецца экстрактор, по-моему, так? Вось, ліберейтор, вы бачыце. Ён павінен забраць дэталі ад машыны, калі я правильно разумею, як ён працуе, так? Ау! Ён адстрэліў, добра. Ён адстрэлівае дэталі ад машыны. Мы можам просто забраць з сабой. Атрымліваецца, гэтыя арміраваныя панелі мы можам просто з сабой забраць? Гэта ж... У мяне зараз... Окей. То бок атрымліваецца, арміраваныя панелі я магу не рабіць, я магу іх просто забіраць. Ну, калі я пажадаю абвешаць сваю машыну арміраванымі панелямі. Угу. Мне не абавязкова грындзіць. Окей. Это пры умове, што там ёсць тое, што мне патрэбна. Ну, ў сэнсе на машынах. Арміраваныя панелі мы бачым даволі часта, так што гэта ўвогуле невялікая праблема. Можам рэальна іх проста паздымаць. Цікава, ці змагу я імі карыстацца як сваімі, таму што вось гэтае коло, напрыклад, як сваё, быццам бы я яго зрабіў.
Ого! Тут бронированные стены есть здоровенные. Зноў жа, я ні халер не бачу, было бы надвор'е добрае, я бы хоць даведаўся, як это ўсё выглядае. Мы уехалі ўнутр, і там прыгожа хутчэй ўсё, так? А мы, як звычайна, у гульне ўначы, у дождж. Бачыце там нейкія контуры здаравенных проста канструкцый? Тут павінна быць вельмі прыгожа. Тут павінен быў адбыцца вау-эфект. Але надвор'е нам кажа не. Чекайте, тут означен будинок, літерально каля нас. Машини, машини, машини. Що за будинок? Я ж не бачу тут нічого. Так, розне упригожування знову. Трошки їжі, нотатки. Это все складываем. Налепочка новая некая. Блин, мне вельмі шкада, што мы... Реально, большасць місій мы... У асабістасці ў новой лакацыі мы заўсёды, блин, пад нейкую халеру з надвор'ем прыязджаем. Мне адчуванне таго, што я пропускаю нешта прыгожае. Давайте тады навокал гэтай лакацыі катацца. Цікава, як я павінен трапіць у тое сюжэтнае месца? Можа быць, я бы і пабачыў адразу відавочна, дзе мне праехаць, але ж, ну, вы самі бачыце, тут амаль нічога няма. Тут надо мной павінна быць дарога надо мною, альбо што? Як гэта? А, вось яна. Я нават дарогі не бачу. І дом я гэты прапусціў. Бачнасць нулявая. Тады далей па дарозе і шукаем нейкі варыянт, як выехаць да таго месца, куды нам сапраўды патрэбна. Ага, дарога вось чаму я не пабачыў, таму што тут абвалілася ўсё. Я толькі зразумець не магу, гэты комплекс ён што, па тыпу, увесь пад дахам быў, альбо як гэта працуе? Ну, проста зверху ёсць нейкія канструкцыі, якія я пабачыць зараз не магу. І гэтыя канструкцыі выглядаюць так, быццам бы яны рэальна, ну, як поль. Бетонная такая здоровенная, как здоровенный саркофаг это все выглядает. How's Francis? He hasn't left the bedroom. I'm sorry you didn't know about his demotion. It wasn't my secret to tell. It's fine. This is between him and me. О, турысты. Дзесьці каля лім'якара. І нам патрэбна як мінімум, каб пакінуць гэту тэрыторыю. А дзе ён? So, what did Alan tell you about his work? He was second in command of Dr. K's lab, after all. Alan didn't discuss his work with me, nor did I share mine with him. Wait, you were head of the whole stinking department. You must have known something about what their lab was doing. If there was anything useful to be found, I'd have sussed it out already. And that's all I did after the accident. Try and fail to find any answers. Блін. Як усё радыацыя, а гэтага я не бачу. А, вось ён якар. Бачу. Чырвоненькі такі.
з гэтым месцам разабраліся. Выйдем зараз на дорогу. И на 10 тут повинно быть. Блин, пробило коло знову. Ну кто бы мог подумать, а? Что могло бы яшчэ адбыцца, правильно? Я не ведаю, я за сённяшні стрым зламаў колы больш разоў, чым за увесь час у гэтай гульне. А ё-моё, ён уже літаральна адваливаецца. Давайте гэтае коло просто забяром сабе ў машыну, пакладзем. У нас ёсць запасное зараз. Вось яго возьмем і паставім. Чакайце-ка, у нас яшчэ і топ-паліўны бак злева пашкоджаны. А што з ім не так? Ён працякае? Так, ён ужо пусты. Так, ён прабіты. І ржавы ўжо. Блин. У нас ёсць? Не, мы можем зрабіць замену? Таму што... Чаму я не магу гэта пакрафціць? Таму што мне патрэбна быць у хаце сваёй, карацей. Давайте хотя бы залатаем яго, каб не выцякала. Часовае рашэнне. Але ён ужо і ржавы, так? Трэба панелі змяняць, каб бараніць свае колы, мне падаецца, у гэтым праблема. Падаецца, так гэта працуе, што панелі, якая над колам, яна ўплывае характарыстыкамі на тое, што, ну, на самое коло. То бок, напрыклад, мы можам зрабіць сабе коло, якое прабіць нельга, але мне падаецца, можна проста знізіць пашкоджанне яго, дзякуючы панелі бакавой. І такім чынам у нас будзе менш пашкоджанняў для колаў. Давайте за якарамі яшчэ. Яшчэ я гляжу на гэта, ўзнікае жаданне спампаваць Death Stranding і пакатацца на грузавіку альбо матацыкле па пустках. Ідэальны варыянт. Насамрэч, трошкі падобна і ёсць. То бок я як бы езджу, але увесь кайф геймплейны якраз такі вось, ну, у гэтым паездзіць. Ну і паапгрэйдзіць, скажем так. Мне вельмі падабаецца, што... Мне вельмі падабаецца збіраць сямеце, таму я вельмі шчаслівы, што ёсць апгрэйды для гэтага. Нешта новае анамалія нейкая. То бок ён атрымліваецца не агрэсіўны геймплей. Мне гэта вельмі падабаецца зараз. Я вось ад гэтага... Вось гэту пачварку трэба прасканаваць, у нас такой няма. Трэба яе паглядзець. Молді балун. І як яшчэ знайшлі? Давайте адразу ўжо, раз такая справа, не гледзячы на то, што я далёка вельмі. Я вельмі далёка ад машыны. Там далёка бегчы, але я думаю, нормально будзе. Цемры векарам да машыны. А так у Death Stranding і ў яе ёсць падобнасць у вайбах, скажем так. Адзінае, што можа Death Stranding больш павольная. Ну вось, як бы просто у цябе ёсць больш часу пабыць сам на сам з асяроддзем. Вось такое. Тут у цябе асяроддзе такое у твою прастору асабістую урываецца просто з разнагі. Чекайте, там станция ремонтная, альбо что? Не, подалося. Это не ремонтная станция. Блин, яшчэ одна машина. А давайте своим либерейторам гэтыя армированные панели просто сабе начепим, а? Или мне атрымаецца? О, блин. Да ё-моё. А ё! Не померьте бы. Мне потребный ломик. Альбом... Ай, ты холера. Блин, давайте вы съезжайте отсюда. Не, нахрен. Я маль помираю. Мне багажник ззаду адчынены. Трэба выбрацца зараз і потым зачынім яго.
спрабаваў, блин. Я хацеў зараз паспрабаваць паэксперыментаваць сабе начапіць панель, але нешта мне не атрымалася. Ну, аплівалі мне машыну. Ну, хопіць мне машыну аплёўваць. Чвары. Не-не-не-не-не-не. Ау. І ведаеце што? Ведаеце, што здарылася? Вы не маглі гэтага чакаць. Вы ніяк не маглі прадугадаць, што зараз адбудзецца. У мяне зламалася кола. 2. Так. Так, машына. Колы, в першую чаргу колы. Мы просто без іх нормально нікуды не уедем. Я могу сабе зрабіць яшчэ один набор такі? Так. Гума скончылася. Давайте. Ага, тут мне молот патрэбна. Я могу молот зрабіць? Альбо мне ўсё яшчэ не хапае на яго. Мне ўсё яшчэ на яго не хапае, а мне патрэбны газавыя цыліндры і шестерні. Добра. Што, я магу замены сабе нейкія зрабіць? Эти двери амаль адваліліся, пярэднія. Ремонтны набор? Давайте яго. Хоць трошки будуць дзверы на месцы. Зноў жа і ржавыя. Мне падаецца, і ржавы вось якраз такі адзнака таго, што яна будзе пакраху развальвацца. Але ж мае колы, яны ж нармальныя. На іх ніякіх сімваляў няма. Чаму яны ламаюцца так часта? Адзінае тлумачэнне, якое ў мяне ёсць, гэта анамалія. Ну вось, просто больш аніяк я не ведаю, як гэта патлумачыць. До речі, ми набралися енергії. Давайте поспробуємо виїхати зараз. Знайдемо некий шлях. Будемо шукати виїзд. Чекайте-ка. Мені видається, я знайшов особливість. Коли я поворачиваю вправо, у меня дворники спробуют вправо поехать. Чтобы яны худше. Альбо они заповоливаются, альбо что. Ну, картина невеличкая такая. Не только проблемная холера. Так, убираемся. Треба скончивать тому, что, блин, у нас машинцы хутка пердик прийде. Так, мы на дорозе. Давайте яшчэ ремонтнай гэтай шпатлёўкай. Можа капот сабе адремонтуем, бо ён таксама разваливаецца. І бампер пярэдні. А, холера, давайте уже гэтыя наборы выкарыстоўваць на поўную. Этой двери так само. Раз. И гэтая так само. 2. О, блин. У нас порвался. Ах вы ж, ё-моё. Боковинная порвалася. Хованка моя. Да и выпали предметы. А там был, блин, ремонтный набор. Альбо не, альбо ён управом. Ён управом. Так, давайте вот этот дорогий набор мы складем себе. Не-не-не, давайте... Ведаеце, што ў бакавы мы зараз, мне падаецца, будзем рэсурсы складваць. То, што нам не шкада. Таму што мы зараз прадзёблі там нешта ў левым. Добра, там не толькі шмат было. Самае важнае ў мяне у правым было. Я парваў сабе карацей сумку на левым баку, я з'явіліся прадметы. Я не ведаў, што гэта будзе опцыяй. Есть выезд, не?
Что это такое? Это ж навод не аномалия. Саб-компресор? Вось як вы выглядаеце. У нас ёсць магчымасць да халеры гэтага сапа атрымаць, з якога можна арміраваныя панелі рабіць. Вось іх там шмат. Мне молот патрэбны, каб здаць. На Radiolyte адпраўляецца 500. Дзякуй, вялікі вулчара. Цікава, што за Radiolyte, бо я нават не чуў. Вось яны як так выглядаюць. Мне патрэбна зрабіць сабе молот. Мне вельмі патрэбна молот зрабіць. Ёсць яшчэ якія будынкі тут? Вельмі патрэбна молот. Хацела спытаць, ці гуляў я ў гэта. Не, ўпершыню чую нават. Так, давайте-ка наверх. Тут у нас што? Бітае шкло не вельмі патрэбна. Нам для молота патрэбна хімікаты. О, не хімікат, а газовый балон. Нам вельмі молот патрэбна. Бо я тады закрыю, адразу сабе ў рухавік новы зраблю. У гэтым заездзе. Я яго зараз не магу зрабіць тупо з-за таго, што у нас молотка не хапае. Генератор яшчэ ёсць, плазмены. Но ўжо молот патрэбна. Блін. Аднаго інструмента не хапае, і зараз усё пайшло не туды, куды ёсць. Яно яшчэ не выйшло, толькі ёсць дэмка. Добра. У пятніцу выпала Pacific Drive. Не, пайшло не так усё. Карацей, у пятніцу у нас выпала Андромеда. Mass Effect Андромеда. Але з ёй апынуліся праблемы як аказалася, што яе нельга пастрыміць. Як, можна пастрыміць, але ў мяне праблема ёсць. Яна чамусьці захоп не працуе на яе. Я не разлічыў, што будзе хоць і нейкія праблемы з гульнёй 17-18 году, таму... Зараз яны патрындзяць і... Давайте я зараз вам распавяду, і таму што яны мяне будуць перабіваць бясконца. Дык вось, з Mass Effect Andromeda адбылася такая штука. Яна запускаецца, ўсё ў парадку працуе, але захоп не працуе. І ў выніку як бы не пастрыміць. І гэта я даведаўся толькі літаральна перад самым стрымом. Я гульню запускаў, правяраў, але не правяраў вось гэты момант. І атрымліваецца, подлавіў сам сябе. Трэба было больш часу сядзець, калупацца з ёй, праверыць дакладна, што захоп працуе. Вось, можа быць, яго можна неяк адрамантаваць, але трэба яшчэ дадатковы часу. Так што будзем, калі атрымаецца, паспрабуем. Чакайце, мы прыехалі. Лабараторыя доктара Кея, дзе яна? Яна вось тут? Праз ОБС стрымлю? Так. Звычайна праблема ніякіх, і як бы у мяне нават не з'яўлялася думцы, што патрэбна клапаціцца неяк пра гэта. А дзе лабараторыя, пра якую яны кажуць? Я не разумею. Блін, нам бы знайсці цыліндр, я такі шчаслівы буду. Там просто наш літаральна квіток, каб атрымаць нашыя новы рухавік. На гэтай жа лакацыі проста я не магу гэтага зрабіць, з-за таго, што інструмента ў мяне патрэбнага няма. Давайте турыстов объедем. У ідэале у лабараторыі знайсці проста газовый балон. Мы робім тады маланток адразу. Так, тут няма ні халеры. А як мне лабараторыю гэтую знайсці? Ага. Ну хутчэй за ўсё я вось так пакатаюся і зразумею, што просто знайду яе. Потому што тут прамая дарога. Адзнака гэта я сам сабе паставіў яе. Там праезд ёсць. Яны ждаюць, каб я далей ехаў. Блин, я не жадаю глубей ехаць. Я жадаю молот сабе зрабіць. Так, давайте так. Шукаем навуковую... Так, это станцыя. Вось яна, навуковая станцыя яшчэ, вось тут.
Едем до ЯЕ. Пофиг на сюжет. Я ожидаю, соберу хайк сегодня. Палево одиное, что скончивается. Без палева так-то мы... До речі, покуль мы тут у без специи, давайте палево зальем. Палево, ось палевное. Заливаем канистру нашу палево. Повинно хапить на повний час. Добре, больш за палову. І яшчэ маленькая каністра павінна у нас быць. Яе надоўга не хопіць, гэта каністрка зусім маленькая. Яна зручная хутчэй для таго, каб зліваць проста паліва з тых самых з машын па дарозе. Пробили коло? Як так? Так, пробили коло. Мы, блин, по бетону катаемся. Як гэта адбываецца? Просто реально я зламаў гэты коло, вось за апошнія 1,5 гадзіны я зламаў колы часцей, чым за ўвесь час у мяне. Так, нам патрэбны. Так, у нас уже і гумы не хапае на гэтую халеру. Добра. На молот нам что? На молот нам газ... Ну, так, не хапае газового цилиндра. Литерально один газовый цилиндр мы сможем одолеть все. Бачите, як едем? На левый бок закрутились, а мы ледь едем. Зараз вертаемся назад. Нам газові циліндри, звичайно, у шафах знаходяться у навукових станціях. Некалькі навукових станцій тут ёсць, ми можемо їх перевірити. І можемо сподіватися на те, що ми знайдемо там наш газовий циліндр. Коли газового циліндра нема, ну, блін, тут ми нічого не зробимо. Два кола порвалося. Як? Ніяка... Усё, у меня просто няма тлумачэння. Гэта павінна быць анамаліяй. Гэта ненармальна. Гэта просто жесть нейкая. Мы будем диагностовать, приедем и будем диагностовать. Это ненормально. Так. Ага, я на полностью у радиации. Объедаемся зараз? Оп. И будем прорываться туда внутрь. Или отрымается прорываться. Мне может спотребиться ломик. Яго я поставлю на першее место. Ну. Ось сюди. Чудово. Тут 5000 радиации. Ломики удало. Химикаты, картриджи под тиском. Машину шкодять. Машина вибухає, я чую, нечто чую там. Ломик тут знайшов, мені електричністю херачить. Я у критичному стані. Так. Добре. Там яма, ми перевірили. Наступна кропка. Їдемо далі. О, не-не-не-не, без кислоты колеласка.
Уехал в кислотную аномалию. Каб здамаю в машине. Выглядает так, что нам потрібно ехать уже по миссии. Мы не одолеем просто эту дорогу. Ремонтный набор. Давайте отремонтовать машину, коль мы без специи односной. Где там мой набор? Так. В першу чергу то, что червоное пойдет. Этой панель. Заварили я. И ржавые остальные двери выжатые. Какой радиация? Радиации ж не было. Давайте машину назад. Отъедем трошки. 3 колора пробило нам. Кали. Десяти сюда повинно быть. Там повинна быть гэты домик. Науковая станция. Будем сподіватися, что гэта яна. На Бэтчис отправляется 500. Гэтага я так само не ведаю. Калі мы побачим машину, на якой будут просто ну, армированные запчастки, мы можем обойтись... Блин, еще одна кислотная. Калі мы побачим армированные частки на машине, ну, армированную машину, до речі, мы можем просканувати. Есть армированная машина? Бачу нечто напереди, 160 метров. Мы можем просто гэтыя запчастки с собой забрать и потом разберем уже на базе. И атрымаем з іх армированное. Ну, это сам. Потому что нам не обовязково разбивать нам альбо молот. Молот гэта опционально. Ну, ён не обовязково. Нам потрібно хоч неяк атрымаць гэты сэп. Сэп гэта такая холера. О, блин. Катька. Почему он упал? Потому что у меня места не хапает в инвентаре. Сэп это такая холера, якая находится у армированных частках машин. Станцию проехал, это наўмысна зараз. Потому что на станции может не быть того, что мне потребно. Ну, то бок мне як пашчасціць там со станции, так? Але гарантавана на армированной машине будет то, что мне потребно, той же самый ресурс. Як бы молот гэта толькі сродак. Ён вырашыць мае праблемы вельмі моцна. Ну, мне значна лепей будзе. Але гэта толькі сродак. Так, добра. І таксама ўсё ржавае. Разваливается. Ну ладно, давайте машинку гэтую проверим, якая на пагорку. Вось гэтая. Бачите? Вось гэтыя дзверы мне таксама вырашаюць мою праблему, і мне уже не абавязкова молот. Ой, з молотом просто я мог бы собрать гэтага сапа и нарабіць сабе армированных панелей на потым. Блин, сэп. Мне падаецца, ён не выпал з этой дверы. Павінна быць яшчэ армированная панели. Вось. Вітаем это Егорой. Зараз я... О, есть. Проверим колькі. Нам потрібно було собрать... Не, нам не хапае яшчэ одного. Нам их 7 потрібно було собрать, наскільки пам'ятаю. В ідеалі було б собрать запасом. Бо крыльно буде, коли у нас одной не хопить. Ну. Ось. Желтенькая есть. Это все смеття. Подойдем. Дайте-ка почитаю хутенько. Это психологичный жахлик у стиле мультипликации 20-х. Окей. А почекай. Ну ладно, добре. Поки він вийде, я назапашую балів достатково. Добре, дякую велике. На Grim Fandango відправляється 9500, дякую велике. І вітаю, Вячеславець, до речі, не повітався. Вось он. Thermosap Crystal. Яны для армированных панелей використовуються. Колькі у нас їх у уніку? 9. Гэтага павінна хапіць. Калі я не
не зрабіў вялікую памылку. Дзесьці станцыя павінна быць яшчэ. Вось і назаду засталася. Я правильно зразумеў, так? Калі мы зараз знойдзем яшчэ газавы цыліндр, гэта будзе ўвогуле супер комбо, таму што мы зараз гэтых крысталікаў забяром да халеры. Блин, толькі картриджы пад ціскам. Ну ладно, давайте хоть что сберем. Что есть. Эх, шкода, не шастить нам, не шастить. Нема газовых цилиндров. Уже 3 месяца проверили, и их 0. Тады давайте так. Тады просто едем далей по сюжетце, бо есть вероятность не выжить. Мне уже ежа уся скончилася. То бок у меня пёс зараз 53 здоровья и больше не будет. Пакуль ежа зноў не найду. Яшчэ раз пераправеру, упэўніцца, што мы не знайшлі ўсё ж такі выніку. Не знайшлі мы. Газовы цыліндр ўсё яшчэ не хапае. Паехалі адсюль. А, з гэтым усім. Можа быць, я набор гэты магу зрабіць сабе ремонтны. Таму што мне не падабаецца так ездзіць. Так, гума ёсць трошкі. Одно коло мы можам сабе выправіць. Можа у той машыны ёсць колы? Ёсць кола. Мы зараз гумы здабудзем. Адзіна яна там, блин, на пагорку. Это адзіна незручная. Раз такая справа, да рэчы, мы, можа быць, сабе частку машыны просто літаральна ў полі зробім сабе яшчэ стальных панеляў. О, яшчэ бронированная панель. Я ее пропустил. Цудоўна. Ну и ўсё. Давайте сабе наробім адразу кавалкаў, панелі некаторыя заменім просто. Потому что машина ўжо разваливается по дорозе. Так, адзінае што? Вось яны наборы. Раз и два. Идеально. У нас есть 2 набора, и зараз мы колу выправим хоть. Раз и 2. Далее стальные панели. Гэта стальная панель у добрым стане. Гэта так само. Ну, я их адрамантаваў, але калі крохкія, то мы их заменим. Вось гэта крохкая. А чаму я не могу? Тир 2, то бок я толькі на базе могу рабіць? Блин. Ну, гэта непрыемна. Я думал, я могу сабе у поле амаль усё рабіць. Давайте хотя бы задние двери отремонтуем. Альбо что у нас тут пошкоджено? Олимпульсиметр. Ну, добра. Тады выязджаем. Спачатку вось сюды. Молот мы не зробім сабе. Рызыкаваць і ехаць на іншы бок мапы я не збіраюся. Таму едем як едем. Трэба місію ўсё ж такі зрабіць. Блин, знову у кислоту заехал, а? Яна амаль не бачна з гэтым туманом, яшчэ паветрам. Усё зялёнае так. І потым яшчэ зялёненькае на зялёненькім, і ў выніку я просто не заўважаю гэтыя воблакі газу кіслотнага. Зараз, калі я веду, нам молот спатрэбіцца. Я абавязкова буду накіроўвацца ў той, каб зрабіць пару малаткоў.
і нам гэты кашталікі разбіваць потым па дарозе. Бо арміраваныя панелі гэты на машынах гэта толькі мне было цікава, адкуль яны ўвогуле бяруць гэтыя кашталікі, бо яны ж неяк самі на машыны іх чаплялі, правильно, адкульсьці здабывалі. Вось мы знайшлі, яны растуць у гэтай зоне. Ім можна карыстацца. Так, поворот павінен быць дзесьці тут. Дзесьці тут, вось. А? Я же маю рацию, так? Ось он. Так, знайшов. Цудоўна. А зараз шукаем выезд адсюль і выязджаем з гэтай лакацыі. Мне павінна хапіць на новы апгрейд рухавіка. Вось гэтага тэрмальных крышталікаў, які я назбіраўся. На жаль, толькі я зараз даведаўся, як іх здабываць у вялікай колькасці. І поворот, не? Не, няма. Оп. Пачакайце-ка. А дзе выезд? Hang on, but where are you going? That should have been the end of the facility. А куды мне ехаць? Blueprints anyway. А куды? А як мне? Куды мне ехаць? Ну, проедьте по этому тоннелю. Так. Я просто не в той момент настолько проблемами своими был заняты, что я не заўважыў. Яны мелі на увазе, што мне патрэбна праверыць гэтую, ну, гэтае месца і знайсці, ну, што мы тут робім увогуле. Мы шукаем, тут дзесьці павінна быць, як мы думаем, схаваная нейкая частка гэтага комплекса яшчэ. Атрымліваецца. Я не бачу, куды машина можа праехаць. Вось там, что ли? Там, где гэтая? Блин. А мне есть магчымасць неяк? Турысты, можете, калі ласка, перасунуцца, а? Не жадаюць перасоўваць. Яны перашкаджаюць. Мы не можем праехаць без пашкоджання машины. А машину шкодзіць не хочацца. Так, тут у нас реактор плазменный ёсць. Цудоўна. Для гэтага молот патрэбна. Ну давайте поехали просто насквозь. О, колы. Запасные. Я яшчэ чую нешта. Ну ладно. Турысты не збіраюцца нікуды сыходзіць, там мы праезжаем просто машиной. Паспрабуем тут пролезьте, коли нет, то просто пробьемся. Выбухни и выбухни. Опаньки. Глядите. Сервисный туннель. Есть додатково. Выезд на улицу еще. Подойдя. Воу. Что это? Security protocol activated. Scan Artist security credentials immediately. Оу. Протокол бяспекі актываваўся. І зараз жа спраскануйце. After all these years, and Anna still has something to hide. We're definitely onto something now. Driver, anything you find down there, scan and transmit it back to us. We'll work on disengaging the security protocol. Ага, яны будуць працаваць, яны адключаць сістэму бяспекі, але мне трэба знайсці як мага больш даных і вынесці. Нейкі комплекс, то бок цэлая накрытая пляцоўка, схаваная за комплексам, і тут велася праца.
па дакументах тут уже нічога няма, то бок гэта канец комплекса гэтага навуковага. Ну давайте данные экспериментальные. Доклады, феномены. Okay. Зашифрованная. Something. This thing in the deep Передали. zone, they called it the well. Oh, fantastic. Tobias, run those reports through the Decryptor and see what you can find. Забираем данные. Что можем. Есть что-нибудь у вас тут, а? Тут окромя плазм... шмат плазменных генераторов. Колькі б я плазмы набраўся зараз, каб у мяне быў малаток, а? Малатка нема. Oh, you'll like this, Tobias. Your remnant origin story, if you will. Let me guess. You're about to ruin a good urban legend with a bunch of science. Fine, I'll read this one myself. Nice work, Driver. We'll review these and summarize our findings after. Окей. Яны знайшлі інфармацыю аб тым, як з'явіўся Ремнант. Гэта ўжо... Гэта вельмі карысна для нас. Ну, гэта можа нам штосьці даць. Давайте вось тут яшчэ. Што не хутчыць, быццам бы яны адключылі сістэму бяспекі ўсё яшчэ. These lab notes are complete gibberish. What about these diagrams, though? It looks like he was trying to convey something. You can admire the doctor's newfound art skills all you want. You won't find anything useful in them. А як на ту платформу трапіць? Добра, пакуль пакатаемся, потым знойдзем. Я ўсё яшчэ чую сігналізацыю. Збіраеце яе адрубаць альбо не? Я не вельмі жадаю трапіць пад нейкую халеру. This is a decrypted record of the accident. На Blade of Darkness запроводится D500, дякую, Лейки. Details about Helen's final moments. It's been over 30 years. I'm past ready. Go on, driver. Keep snooping and see what else you can find. Апошняя платформа ў цэнтры засталася. Ратуйце мяне ад Андрамеды. Я насамрэч, мне было цікава паглядзець на Андрамеду, ну, з прызмы, калі час прайшоў. Ну, уже я не гуляў яе. Я глядзеў толькі дэмку. Дэмка была, ну, нарм. Просто, ну, нармальная гульня. Просто звычайная. Слабаватая анімацыя твараў. Ну, я не зацікавіўся персонажамі спачатку. Некаторыя раздражнялі шчыра. Але, ну, гэта не робіць гульню, ну, дрэннай зусім. Таму мне цікава было паглядзець на Андрамеду і зрабіць, як бы, стварыць па-новаму сваё меркаванне. Ацаніць яе па-новаму. Вось. Асабісце гэта добра працуе, калі няма хайпу, калі ўсім пофіг на гульню. Вось гэта самы актуальны момант, каб зрабіць сваё ўласнае меркаванне. Калі ты сам яшчэ не на хайпе і не перажываеш за яе неяк. Так, вось тут можна пралезці. Ось. Таму так, я сам ждаў паглядзець Андрамеду тут. Не толькі ратуйце. Дэмку-то я гуляў. Ось, вітаю, Люсівель. На Mass Effect Andromeda отправляется 10 тысяч. Mass Effect Andromeda, на сёння мы павінны былі гуляць Mass Effect Andromeda, але ёсць тэхнічная праблема з захопам і трэба трошкі рабіць даследаванне. Вось, у чым праблема? Я, ну, на наступны момант, я сёння, ну, як бы павінен быў быць, я пакінуў балы на гульню назад, то бок я вярнуў усё як было, то бок яна зараз зноў у спісе лідараў, і там 30 тысяч, по-моему, было. Вось. Даць сабе часу трошкі падрыхтавацца, паглядзець, што з ёй не так. Ну, зразумець. Мне падаецца, гэта была апошняя. А ё-маё.
It has been sent us something useful from the grave after all. And you're all clear. Give us a moment, we'll let you know what we found in all this data. You can make your way back to the auto shop after you're done scouring the place. А я могу просто тут по воде? А, можно просто нести. Thank you. Тут не было так глубоко. Я думал, тут, ну... Так, а машина? Машина далеко здесь. Мы забрали нотатки. Как вы разумели, мы забрали нотатки з лабораторії, яка належала мужу гэтай Опі, вынаходніцы лім-тэхналогіі. І справа ў тым, што яе муж павінен быў загінуць там у 61-м, по-моему, а інфармацыя з гэтай лабараторыі і доступ да яго даных, ну, ён быццам бы заходзіў, ён рабіў ужо ў 63-м, то бок праз 2 гады пасля таго, як яна думала, што ён ужо памёр. Што за халера і чаму, мы не ведаем. І зараз мы ў гэтай лабараторыі сабралі нотаткі і нам сказалі, што ну, зараз можна збірацца. Яны нам распавядуць усё, што яны сабралі, патлумачыць. Цікава, што яны тут даследавалі. Я так разумею, нас правядуць у наступную лакацыю, і там нам таксама патрэбна будзе выехаць за яе, нешта такое. Але хутчэй за ўсё мы возьмем ды просто, ну, як мага хутчэй да выхаду. Бо рэсурсы скончваюцца, паліва скончваецца, адзінае, што у нас добра, гэта батарэйка. Таму што тут бясконца шторм і дождж, і мы можам хоць не... Ну, у нас же ветрачок невялічкі стаіць, які нам электрычнасць дае за вецер моцны. І вось зараз мы ў плюсе такі, дзякуючы яму. Так, новая локація. Нават шассе. Добра. То бок, калі мы адсюль выскачым, то мы атрымаем сабе яшчэ шассе. Шассе дазваляюць вельмі далёка праязджаць без праблемаў. Ну, яе можна гуляць. Справа ў тым, што там няма таго галоўнага, што было бы ў папярэдніх частках. Цікавага захапляльнага сюжэту, атмасферы і, галоўнае, цікавых і добра прапісаных персанажаў. А калі гаварыць менавіта пра механіку гульні, пра бегаць ды страляць, дык яна досыць ядомая. Я вось пра гэта. Ну, па тыпу яе ненавідзелі з таго, што яна Mass Effect'ам назвалася. У асноўным. Давайте адразу кропку сабе выхада азначым. І просто на выхад. Не будзем засіджвацца. Нам няма аніякай нагоды зараз тарчаць тут. Ну, нагоды хапае. Просто для нас гэта больш небяспечна, чым просто... Адзінае, што я мог бы, гэта знайсці сабе станцыю ремонту. Вось гэта я прадзяўбаў. Ну ладно. Можа быць, тут ёсць такая. Просто, ну, я тут хутчэй пра тое, што ненавідзелі людзі літаральна, ну, агрэсіўна ненавідзелі Андрамеду. Ось, а мне падаецца, гэта, ну, перабор. Ну, камон. Я пагуляў у дэмку, я разумею, што ў дэмках піхаюць самае лепшае, і ў асабістасці, калі праект ідзе не вельмі ўдала, ну, напрыклад, ён не вельмі, ну, атрымаўся так сабе, то, звычайна, ў дэмку запіхаюць самае-самае цікавае, каб ты набыў гульню, спрабуючы яе табе прадаць. І таму, як бы, можа быць, я пабачыў літаральна самае лепшае ў гульне. Што я скажу, персанажы, як бы, мне не спадабалася анімацыя твараў. І не вось, у асноўным там паказвалі скриншоты і вось пэўныя моманты. Я з-за таго, што мне персанаж па-іншаму выглядаў, у мяне яно нармальна яшчэ выглядала. Ну, як бы, калі пра галоўнага, пра праблемы галоўнага персанажа. Блін. Адчапіліся і зараз не адчэпяцца, так? Пра праблему анімацыі галоўнага персанажа. Але ёсць пара персанажаў, якія даволі дзіўна, ты як бы не разумееш, чаму табе ён павінен падабацца.
Табе просто кажуць, табе ён падабаецца. А ты такія, а? Я нават яго не ведаю. Я пазнаёміўся з ім 2 секунды назад. Ой, блин. Зараз наехали на аномалию и зараз докладно пробили колы. Ну ладно, выезжаем. Мы проехали праз шипастую аномалию, якая пробиваем колы. Пробитых колов я не ведаю. Now we go into Десятки the 3 deep мне zone. подаю. Мне по адчуваннях десятки 3 я адремонтаваў за гэты заезд. Right, yeah. That. You got some genius idea up your sleeve, huh? Is that how you think it works? That scientists conjure up genius at will. Well, yeah. Do you? Well, in this case, I do. But don't expect it to work like that every time. Driver, the quarantine checkpoints Will be the best way through the old wall, but they're death traps in their own right. But I designed something to help. Check out the blueprints I sent over. Окей. Яна падрыхтавала для нас штосьці, каб трампіць у апошнюю самую глыбокую частку зоны. У трэцюю. Я зараз мне нават не даюць праверыць. Так. Мимо трубы. Ё-моё. Так, пачакайце-ка. Мне зараз прадметаў да халеры. Блин, у меня нават няма чаго, як класці. Нам машину прыводзіць у парадак і прыводзіць у парадак яшчэ. Давайте ў гэтую ремонтную яшчэ просто павыкарыстоўваем, таму што мы ёй уже хутчэй за ўсё карыстацца не будзем. Стальные дзверы. Ось, так што, ну, наконт Андрамеды, Андрамеда такая, як бы, мне падаецца, занадта шмат увагі. Ё-моё, вось мы наехали на аномалію нашай просто, яе можна просто выкидывать уже. Тому выглядзе, якім яна ёсць, просто можна не патрэбна ўвогуле глянуць. Няхай пакуль паваляецца на падлозе. Так, заднія дзверы, просто знішчыць ужо до конца гэтую. Ёсць. Рухавік. Самае галоўнае, дзеля чаго ўвесь заезд быў. Магу зрабіць рухавік? Калі ласка, скажыце, што я не памыліўся. Мы можам зрабіць сабе рухавік. Мы нават сабралі трошкі гэтай смалы, тэрмічнай сманы, крышталікаў тэрмічнай смалы. Мы сабралі трошкі больш. Так, вось он рухавік наш. Турболайт. Стары выкладаем. Прыгажосць. У нас хутка машына будзе як наперад у будучыню. Наадварот, назад у будучыню. Няхай з'явіўся старога яшчэ запчастак. Цудоўна. Колы. Нам патрэбны палепшаныя колы. Гэта немагчыма. Гэта просто немагчыма. Давайте яшчэ дыагностыку правядзем адразу просто. У нас ёсць нейкая аномалія, так? У нас няма падказак, што за яна. Цікава, а я, дарэчы, магу? Пачакайце, яшчэ штосьці. Я не забраў гэтае паляпшэнне. Усё, забраў. Residents in the crossing points. It's not enough to have a shield. The shield itself needs to be shielded. The energy drain on that shield is massive. It won't last you more than 5 seconds. Yes, and? You'll need to recharge on the go, but the deep zone's grid is completely dark. You know, what if we could reroute our power into the deep zone? But we'd need to jumpstart the network somehow. That car is basically the world's most overpowered electromagnet on wheels. The driver induces a current, then you open the electrical floodgates. They'd have to induce the current the entire way through the old wall while making the crossing and maintaining speed. I don't know what to tell you. If you don't believe the driver and that car's got what it takes by now, then go back to hunting ghosts. We've got a job to do here. This could work. Are you in, Francis? I don't know. Look, we have a real chance of losing everything at the old wall. I'd like to not fail this far along.
How can we know this will work? We don't. That's how science works. We form a theory, and we test it, and we fail, and fail, and fail, and only sometimes do we succeed. Come on, Francis. Please. Зараз даю їм виказатися. I'll do it. All right. The team is assembled. Driver, get on with building that limb shield. We'll work on spinning up the power grid in the meantime. Так, это коло. И оно... Может быть, оно устойливое? Просто у нас литерально просто пробивая. Яго бясконца. Давайте зробим и то, и другое. И такое коло. І то, якое пробіць нельга. Power Grip Tires. Ага, яны яшчэ... Што? Угу. Ёсць кола, якое будзе збіраць энергію, але і мае здольнасць прычапляцца да, ну, да зямлі, скажем так, больш устойлівым быць. Цікава. Давайте кола, якое нельга прабіваць. Таму што за гэтую паездку у мяне ўжо нервы выматала гэтая халера. Я сабе зраблю колы, які проста непрабіўныя. Так, для яе патрэбна... Ну, вядома, для іх патрэбны крышталікі, якія мы вось знаходзілі. Вось якія, за якімі я паляваў, гэтай крышталікі для рухавіка, вось яны і патрэбны для такіх колаў. Ну, ладно. Зато іх прабіць нельга. Яны не ідэальны для, ну, паездкі не па дарозе. Ну, скажем так, яны горш, чым ты, які ў нас ёсць. Але хоць штосьці. Набор механіка. Давайте яшчэ абарону панелі гэтыя зраблю. Ну так, якія ж панелі я зраблю. Так, правильно, я ж не магу зрабіць сабе панельку на замену. Таму што ў мяне не хапае... Давайте супраць радыяцыі хаця бы. Буду хоть такие панельки начаплять. Проводим себе машинку порядок. От стальных панелей придется отмовиться увогуле. Можно с регенератора, в принципе. Что там ударилось? Инкубатор cannot repair. Что? Что было еще? Полный инвентарь. Дзіўная зараз халера была. Стальныя дзверы. Пакуль. З дзвярыма мы яшчэ не вызначыліся. Давайте на замену просто поставим. Это новенькая дверь. Опа. У лепшым стане. Бо остальные ўжо не даюць рады. Я думаю, их увогуле зараз все перапрацоўваць, няхай будуць смеццем. Чаму ўсё збіраецца? Яно быццам бы... Я адчыняю, яно такое, спрабую ўсё забраць. Нейкі баг, можа? Так, ну, ўсё, спрабую... Што такое? Гульня? Так, я геймпад зараз адключу. Можа, в геймпаде праблема? Зараз, адключу геймпад. Падыходзім. Так, не, гульня нешта, ну, баганула. Давайте я захаваюся на новое захаванне. І хутенька перазагружу гульню, бо я не бачу як... Ну, нешта злавіла, карацей, я спрабую, он быццам бы бясконца спрабуе збіраць прадметы ўсе, якія бачыць, то бок, як толькі адчыняецца інвентар, любой там шафы, напрыклад, ён спрабуе забраць гэтыя прадметы ўсе сабе ў інвентар, адзін, ну, па аднаму, то бок ён быццам бы бясконца націскае адну і тую ж клавішу. Наверное, запустимся назад. Гульня на Unreal Engine, до речі. Цікаво. Момент.
Ой, не то я загрузил. Озвучиться натиснул. Ось это. Или мы колупалися уже з машиною. Калі што, у нас ёсць аўтазахаванне, то бок атрымліваецца 10 хвілін назад. Мы можем заўсёды на яго вярнуцца. Усё, мне падаецца, вылечылася. Всё добра. Так. Вас мы... Стальны бампер. Отправляем сюды. Ліхтары таксама гэтыя сюды. Яны ўжо нам не спатрэбяцца. Потом еще зберем. Так. Далее, инструменты. То, что у меня за проблема зараз. У меня не хапае молотов. Раз. А что так? А чому так шмат лямпочек выпало? Дайте-ка момент. Зараз буду. Працягваем. А можа зараз нейкай прыцягну ў хату, пакуль Шэнда ўсё невядома дзе. Ну, вось оно. Аномалии новые. Притягиваются предметы. Так, машина наша. Давайте-ка я ожидаю разобраться, что за холера с тем самыми сколами. Хутчэй за ўсё, с колами проблема только у тым, что ну, есть два варианта из-за чего. Аномалия. Блин, ляпочек только. Альбо аномалия, альбо як ён. Карацей, просто дорога такая стала, что ўжо колы пробиваются. Альбо реально есть нейкая механіка састаравання ну, транспорту. Так, дарэчы, гэты стальные двери мы здымем. Мы просто их позаменяем. Потому что ўжо шмат якія рэчы у нас. Нават на стальные просто. Бо яны ўжо ў дрэнным стане. Вось гэты бакавы паліўны танк. Яго трэба таксама у сметніцу. Тут у нас ён парваўся, гэтае сховішча злева. Яго таксама патрэбна ў сметніцу. Турбіна працуе. Гэта ў парадку. Што яшчэ трэба зняць? Бамперы, ліхтарыкі нармальна. У астатнім, у прынцыпе... А, вось гэтае кола яшчэ. Вось все гэта нам патрэбна ў сметніцу. На Занзара адпраўляецца 500, дзякую вялікі. Я не ведаю, расказваю мне гісторыю пра Занзара сваю. Увогуле, дарэчы, у нас... Мы неяк абмяркоўвалі Занзара, няўжо мы не дадавалі яе ў спіс? Дайце-ка я зазірну. У Занзара ёсць ачму ранейшая механіка абароны ад піратства. Я познаёміўся з ёй, калі набыў гэтую гульню ў Киеве. Так, у нас ёсць уже Занзара, The Hidden Portal. Я зараз занясу на яе, аб'яднаем. Так, вось, я аб'яднаў іх разам. У вас пакуль не аднавілася, зараз я вам яшчэ спісчык аднаўлю. Ёсць, у нас спіс таксама аднавіўся. Так вось, у Занзара я калі не рассказываў, мне пытаецца рассказываў. Раскажу зараз такую гісторыю. Карацей, Занзара гульня, якая, ну, па сутнасці гэта пакемоны. Ну, геймплейная механіка, яна пра пакемоны, але гісторыя пра дзяўчынку, якая адпраўляецца ў сусвет фей. Вось. Як я пазнаёміўся з гэтай гульнёй? Прыязджаў нешта ўлетку, там, ну, малым яшчэ.
калі яна там выйшла, не памятаю. Прыязджаў у Кіеў і, ну, хацелася набыць сабе штосьці. Ну, вось па тыпу, блін, мы ў отпуске, хочацца сабе сувенірчык нейкі прывезці. А мяне тады цікавіла, ну, які, блін, сувеніры яшчэ мне падлетку можна ўзяць акрамя як гульні. І літаральна дзесьці, ну, на такім на Крещатике, по-моему, альбо что такое. Что 10 там, по-моему, картин набыл диск з Занзара. Выглядал он цудоўна, і там іншая назва. Так, Занзара is the Hidden Portal, по-моему, так повна назва. Я зараз аб'яднаў два, і яны ў галасаванні разам ужо. Вось. І карацей, набыў диск, прыйшоў домой, ну, ўжо вярнуўся ў Менск, і паспрабаваў запусціць. Запускаецца цудоўна, дзе ўсё, гульня працуе. Прайшоў пралог, там пачаў праходзіць. І, што я вызначыў, у бойцы нейкія складаныя бойкі ў гульне. Такія складаныя, што вы чмурэеце, карацей. Па разліках, прыкладна, каб вы разумелі, бойка ў туторыяле нармальная, але першая рэальная бойка паміж феямі, ну, то бок туторыял тебе даюць, а потым ты такі проста, ну, взяць ды падысці да пазмагацца вось з першым ворагам на тэрыторыі, з-за якога вы не можаце ўвогуле выйсці з першай лакацыі. Вы нават палячыць сваю фею не можаце, то бок, ну, у вас ёсць фея, і гэта як бы сутнасць туторыял. Вось, вы павінны перамагчы вось гэтую, якую лёгка перамагчы, але не. Піратская абарона ад піратаў працуе наступным чынам. Так, вось гэта стальную дзвер, гэтую кропку таксама можна адпраўляць. Яна працуе наступным чынам. Яна ускладняе бойкі так, што нават першую бойку перадолець проста амаль немагчыма. Доступу да падхіла вашых фей няма. Як гэта выглядае? Вы вступаеце ў бойку з феяй, з варожай. І, нагадваю, гэта толькі сам пачатак гульні, самая першая бойка. Вам патрэбна нанесці у літаральна душ-матчы паміж феямі, так? Вы павінны трапіць у варожую фею прыкладна 50 разоў, таму што вы наносіце па аднаму здароўя, а яна вас ваншоціць. То бок вам патрэбна 50 разоў і самае чмурэннае, калі вашая фея не таго тыпу, нагадваю, гэта трошкі пакемоны, калі у вас фея неўдалага тыпу, то, ну, яны як бы элементамі змагаюцца, некаторыя элементы мацней супраць іншых, але вы можете камбінасаваць гэта сваім скілом. Калі у вас неўдалы тып феі вашай, то вы будете наносіць яшчэ, ну, менш пашкоджанняў. Ну, напрыклад, калі моцная фея, то вы наносіце 2 пашкоджання, калі слабая, то 1 пашкоджанне, настолькі жорсткая гульня. Вось. І атрымліваецца так, што у вас мана скончыцца. То бок першую бойку можна прайсці толькі пры адной мове. Вы абралі правільны элемент, і вы нанеслі 50 удараў па ворагу, ні разу не даўшы яму трапіць па вас. Вось такая вось, блін, складаная гульня. Я тады не ведаў, што гэта абарона ад піратства. Я думаў, гэта гульня такая. І я тупы. Ну, я ну, не тупы, а ў сэнсе, што я слабы. Таму што, ну, такой, ну, просто бярыце, перамагайце наступную бойку. Вось там пазней ёсць складаныя бойкі, а гэта бой, ну, пра гэта нават ніхто не ўзгадвае. Людзі просто перамагаюць. І, ну, і, дарэчы, да інтэрнэта такога нармальнага доступу няма. Так, машына у нас напалову разабраная. Давайте ўсё гэтае, тое, што тут набралося. Бакавуха гэтая. Ну-ка. Давай я перапрацоўку. Ну, вось з гэтым усім на падлозе. У прынцыпе, няхай яно паляжыць можа. Мне не настолькі патрэбна. Пачынаем рабіць далей. Нам патрэбна колы, як мінімум, каб уехаць адсюль. Робім найлепшае кола, якое мы можам. Па бездарожжу. Цудоўна. Праблемы з коламі вырашаны. Далей дзверы, нам 2 не хапае. Якія найлепшыя мы можам зрабіць? Ну, насамрэч, мы можам дазволіць сабе адну супраць радыяцыйную. Давайте так і зробім. Бо яна будзе трошки больш трывалая, чым звычайная. Так. І далей просто стальную, таму што, ну, выбару няма. Ой, так. Ось. Добра. У нас ёсць збольшага. Што у нас яшчэ пашкоджана ў машыны? Бампер стальны, так? Ну я, в прынцыпе, зняў усё, што было пашкоджана ў машыны, таму... Бампера? А што, у нас запаснога бампера не было?
Ну, можа быць. Можа быць, я знішчыў яго проста, калі ў парыве таго, каб выправіць сваю машыну. О, дарэчы, мы можам гэтую панелі на абароненыя ад гэта сама супрацьэлектрычныя, ізаляваныя, вось, ізаляваныя панелі зрабіць сабе. Давайте на пярэднюю панель сабе зробім. І гледзячы на тое, што ён забірае плазму. О, дарэчы, я зараз зразумеў, гэта можа быць была памылка, нам плазма так-то патрэбна. А, не, пачакайце, гэта пярэднія ўжо дзве заменены. Вось гэтую стальную, напрыклад, заднюю заменім. Хоць на штосьці. Бо ў такіх панелей больш здароўя. І ёсць абарона ад некаторых эфектаў. Ага, я памылку зараз зрабіў. Там мне патрэбна была яшчэ іншая панель. Так, робім стальную. Дзіўна, ніколі пра гэта не чуў, але ў мяне была афіцыйная версія, дагэтуль дыска недзе ёсць. Ну, вось я трапіў. Жадаў сабе трошкі те самае. Як ён? Падарунач, так этот, сувенірчык. Ён недорага каштаваў, таму грошай не вельмі шкада было. Але я так і пагуляць у яе не адолеў. А набываць яшчэ адзін дыск, ну як бы ты не скажаш, маці, вось глядзі, мне набывала дысочак. Слухай, трэба набыць яшчэ адзін, такі ж. Ну я, карцей, з гэтым не пайшоў проста да яе. Так. Колькі шкла мы сабралі, а? Так, добренька. Што у нас яшчэ? У прынцыпе, базавыя дэталі у нас усе на месцы. Так. Не, кола, ось глядзіце. Задняе кола не трошкі шэранькае. Яно быццам бы... А, з таго, што яно пашкоджанае? Ведаеце што? Я бы яго таксама замяніў. Бо не давяраю я ім ужо. Либо, можа, я просто... Это... Ачмурываю. Так, што у нас яшчэ ёсць? Што мы можам зрабіць? Нам патрэбна на бакавухі. Нам патрэбна... О, можа паляпшэнне для бакавых гэтых, ну, як бы, хованак. Так, гэта... Ага. Вялікая хованка на даху. Гэта цудоўна. Можа, яе ў першую чаргу трэба зрабіць. Давайте яе зробім. Мега хованка на даху. Давайте ее усталюем замест боковины. Мне кажется, она будет больше трывала и больше уместить. Где она была? Вось она. А, мне потребно лим-щит зрабіць будзе. Блин, тады не варыянт. А что на боковуху я могу нешта посадить яшчэ хованку нейкую? А, не, няма. Гэта ўсё, што было. А чаму на сядзенне каля сябе нельга паставіць? Сінтэзатор паліва. Ага, ён перарабляе, так, камбінацыя лім-хіміі. І, так, бла-бла-бла. Добок ён выкарыстоўвае электрычнасць, але пры гэтым генеруе трошкі паліва бясконца. Добра. Гідрагенератор. А, ну гэта дажджа, які працуе у нас. Батарэйка на бок можна падчапіць. На бакавіны, дарэчы. Anchor Energy Converter. Ты што такое? Энергію з якараў можна канвертаваць сабе ў электрычнасць. Вось такая штука ёсць. А нельга сталёвую колу усталяваць. Няхай сабе тарасе, але хаця б прабіваць не будзе. Ёсць такія. Адну такое яна усталяваў, але яны як бы не стальныя, а яны быццам бы, ну, як, не ведаю, як пластыкавыя, ведаеш? Карацей, яны пустыя, у іх няма... Нават калі яны праб'юцца, яны не пашкодзяць структуры, то бок яны не будуць здувацца. Бачыш, яны такія, як резина-пластык, як бы. І поўнасцю без, ну, паветра ўнутры. А ніякага ціска там няма, таму нічога спускаць не будзе. На марсаходах такія падобныя выкарыстоўваюцца. Блин, я думаю, што будзе больш варыянтаў у нас зараз. Насамрэч, не шмат. Блин.
На сядушку. А я на сядушку не могу усталяваць гэтую хованку сабе. А, не, там толькі дадатковы. Іонны шчыт яшчэ. Джук-джет. Мабільны працоўны стол. Ё-моё. О, за стабільную энергію можна атрымаць. Паляпшэнне рознае адчынім. Не вельмі карыснае зараз. Паліўны бак яшчэ бакавы. Ну, давайте на бакавуху тады просто гэта зробім як было. Просто не буду выдумваць нічога. Я думал неяк ператасаваць зараз, але не выглядае, што я вельмі магу. Там трэба нешта новае па-новаму зусім прыдумваць. Ось, бакавая хованка. А, пачакайце, там паліўны бак быў, так? На бакавіне, які я прадзяўбаў. Вось яго можна палепшыць, па-мойму, калі я зараз не памыляюся. Паліўны бак. Ён больш умяшчае? Так, глядзіце, на сядушку сабе паставім. Паліўны бак. Больш карысці будзе, шчыра. Дзесьці ён быў у нас? Я шукаю зараз 8 Backseat Tank. Зробім яго сабе, паставім. Я ж магу яго просто усталяваць, так? А як яно павінна працаваць? У мяне ж павінна быць нейкая... Няўжо ў мяне ёсць прадмет, які я дзесьці прадзяўбаў? Глядзіце, якая справа. У мяне павінны быць слот, які можна усталяваць па тыпу ззаду. То бок, ну, яна просто такая штука, якую можна вось на сядушку паставіць. Але яго чамусьці няма. Няўжо я не адчыніў яго? Ну, вось, C-трек. Адчынены. А дзе ён? Давайте яшчэ одну такую зробім. Ну, я павінен яе усталяваць, у мяне няма выбару. Ну, яно ж бачна. А, так, я зараз бачу. Вось зараз я пабачыў, там яна ёсць на сабе, што за гэты час была. Вось яна паліўная стаіць. Я усталяваю спецыяльна ззаду, злева, каб можна было запоўніць палівам. Яна адразу будзе ў паліўны бак, там труба ідзе, яна будзе заліваць мне ў бак. Дадаткова яшчэ. Ну і плюс больш умяшчае. Так, бакавіна гэтая ёсць. У бакавіны ўвогуле мы зараз пачнем складваць, як я зразумеў, мы ў бакавіны зараз складваем толькі смецце, то бок толькі рэсурсы. Мы не складваем ніякіх інструментаў, якія мы ўжо зрабілі. А, дарэчы. Трэба сабраць гэта ўсё. Оп. І яна адразу цудоўна упакуецца нам у гэтую скарыначку. Ёсць. Блин, у нас рознага ўпрыгожвання ўжо назбіралася. Давайте так машыну перамалюем на што-небудзь іншае. Паэксперыментуем. Нарэчы, тут нешта павінна быць. Яшчэ фарбы, упрыгожванні розныя. Усё, што патрэбна для... Якраз такі зараз я па-іншаму зусім арганізую сваімі прастору, бо я не ведаў, што гэтыя бакавыя могуць зламацца. І тады з іх вываліваюцца рэчы, і ўсё. Гэта кабзда адразу. Блін, у нас месца скончваецца. Людзі. Нам трэба яшчэ адзін локер. Ну, просто без варыянтаў. На вуліцы, што ли? Давайте, нехай тут будзе.
Бо ресурсаў збіраецца да халеры, але ў асноўным ужо набіраецца тых, якія нам не вельмі патрэбныя. Ну, просто рознае. Так, вось оно. Пайшло сюды. Стикер ідіот. Ідеально. Де? О! Як это? Означенный идиот. Кальдонска, не следуйте за мною. Идеально, ставим на машину. Где там? О! Вызначенный идиот, у меня справка ее. Упрыгожванне. О, ёсць нейкая кіслотная. Называецца саркафаг. У нас зараз шмат упрыгожванняў. Мы спецыяльна будзем выкарыстоўваць фарбы просто таму што... Эксперыментуем трошки з машынай. Бывай за Invincible. Мы яшчэ цябе калі-небудзь налепім, але пазней. Ну, кислотненькая машинка такая. А, это не наклеивается. Так, зрозумел. Ну, кислотненькая такая. Давайте яшчэ нешта вясёленькае. Зараз у яе бэкграунд карычневы. Зараз я зробім трошки больш вясёленькі нейкі. Знойдзем. Блакітненькі будзе. Паспрабуем яго. Блин, мне падаецца недастаткова, трэба нешта святлей. Давайте святлей. Там яшчэ фарбу. Некую светла-шэрую такую вось. Вось такая падыдзе. О, там ёсць. Так, это шэрая. Paint Stripper. А, гэта наадварот пазбаўляе нас ад колеру. Бяром шэренькі. О! Она вот белая амаль. Не, ён не ладзіць з ім. Давайте паспрабуем зняць усю фарбу наадварот. Як раз з ім паэксперыментуем з гэтым. А ё-моё. А, ён здымае ўсё ўвогуле, нават дэколь. Блин, мне не падабаецца. Вярні назад. На кислотненькой машине ожидаю покататься. Так, какие еще яскравые колеры у нас есть? Ось тил, и он такие нежно-нежно. О, идеальная комбинация для этой наркомании. Ну, то, что потребно. То, что хотел. Зараз полностью это все пофарбуем. Зато гэтую машину добра будзе бачна уначы. Хоць арыентавацца будзе прасцей. Ну. О, идеально. А, я могу яшчэ там некаторыя запчасткі пафарбаваць, гэта яшчэ не ўсё. Можем бампер пафарбаваць. Во. Деколь тут не повесил, забылся. Ёсть. Ну добра. Молот. У меня есть молот гэты.
Інструменты ўсе, самае важнае, ўсё, што варта трымаць. Да рэчы, вось гэты молот можна ўвогуле з сабой забраць. Так, прыгарнем і сюды ўпіхнем. Вітаю, тім-лідер у суполці. Так, добра. Бяром. І заліваем яшчэ паліва. У нас ёсць з сабою ўжо запас рэсурсаў. Нам гэтае кола не патрэбна. Шчыра. Але яго таксама пазбавімся зараз. Гэта перакладаем, парадак наводзім. Ну, цудоўна. Гэта мы выкідваем. Таксама. Гэтыя колы, яны абодва пашкоджаныя і ў дрэнным стане. Ну, адно з іх у горшым стане, чым нашае. Я лепей запасное сабе новае зараз зраблю. Вось яго. І пакладу сабе у бакавуху, насамрэч. Таму што, і калі яно нават знікне, гэта будзе не трагедыя. А вось ремонтны набор, насамрэч, непрыемна рубіць будзе. Яго пакладзем. Ну, цудоўна. Кайфы. Мы можам. Ведаеце, што мы можам? Мы можам яшчэ кончыць на гэтым на сёння. У нас ёсць адна асаблівасць. Давайте паспрабуем хутенька яе вызначыць. Я подозраю, што... у нас з дворнікамі нешта не тое. Это адзіная, якая у нас адзначаецца. То бок, калі мы паварочваем направа, то нашы дворнікі, дзе яны? Вайперс, вось яны. Рухаюцца павольна. Правильно? Ідэальна, я адразу ўсё здагадаўся. Набор механіка патрэбна. Добра, а я магу адсюль літарамі скарыстацца? Ёсць. Выпраўляем гэту асаблівасць. Карацей, нашыя колы, якія мы раздзёўбвалі на працягу невядома колькі часу, усе гэтыя колы можна забіць, яны ўсё ў парадку. То бок гэта не анамалія. Нам трэба ўзмацняць колы, нам трэба іх рабіць лепей, бо яны проста ўжо... Альбо замяняць іх. У мяне ёсць адчуванне, што ў іх ёсць як бы стан састарэласці, скажам так. І гэта ўсё. Гэта адзіная, у чым наша праблема. То бок, ну, проста неўдала ездзілі. Не пашчасціла. Узмацнім колы сабе на потым. А на гэтым будзем скончваць. На гэтым я буду вас пакідаць, пайду працаваць. Вас я перадам далей. Мы ў эту машыну пакінем у такім сваім стане, як яна ёсць. Глядзім, што ў нас, хто чым займаецца. Дайце-ка я скажу, першы сабе зраблю. Опа. Ёсць. Глядзім. У нас на Твічы зараз я нікога не бачу. І гэта вельмі шкада. Добра тады. На гэтым я буду вас пакідаць, пайду працаваць. Вам добрага дня. Спадзяюся, у вас все будзе добра. З Андрамедай мы... Давайте уже так тады аўтра, карацей. З Андрамедай не атрымалася сёння, таму я яе зняў са... Ну, яна вярнуў назад у спіс лідараў. Яна зараз усё яшчэ можа перамагчы. Я дам сабе часу, каб яе зноў паспрабаваць, ну, адрамантаваць, скажем так. Каб мы маглі яе пагуляць. У ідэале, вядома, набыць яе дзесьці на зніжцы і каб, ну, больш, скажем так, не найдзеная ў інтэрнэце версія была. Спадзяюся, ўсё добра будзе з ёй. На гэтым вас пакідаю. Жадаю вам добрага дня, папрацаваць добра, каму хто працуе, хто не працуе, добра адпачыць. І да пабачэння. Адключаюсь.